Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і як звычайна мы абмяркоўваем падзею Беларусі за яе межамі. Ну і як звычайна у гэты дзень і ў гэты час упершыню, дарэчы, пасля змены лічбаў на Новы год у нас у эфіры наша любимая экспертка па міжнароднай палітыцы, кандыдатка гістарычных навук, дацэнтка Роза Турарбекова. Добрый дзень, спадарыня Роза. Добрый дзень, Зміцер. Наступіў. І вас таксама. Ну, з тэхнічных і розных жыццёвых сітуацый мы ўпершыню сустракаемся у новым 25-м годзе. Тым не менш, вось уже фактычна 2 тыдні прайшло нового года. Што паспела нарабіцца без нашай прыстальнай увагі і дасмотра у гэтым свеце, што вы самі хацелі адзначыць, што за гэтыя 2 тыдні такого важнага здарылася і на што звярнулі б увагу? Ну, вось я об гэтым пісала ў сваіх публікацыях, я маю на ўвазе свае соцсеткі, такія як Facebook і Telegram, свой Telegram-канал, о том, што вось гэты міжнародны кантэкст зараз вельмі хутка змяняецца, і ён змяняецца, ён пагаршаецца. І тое, што я ў такой шутлівай форме пісала напрыканцы 2024 года аб тым, што наступны год будзе такім, што я каментуючы івенты і працэсы гэтага года буду ўсё больш карыстацца усялікімі не вельмі добрымі словамі. Вось гэты мой прагноз ён збыўся. Я маю на ўвазе, конечно, тыя заявы, якія робяць зараз две ўплывовыя персоны. Я маю на ўвазе Дональда Трампа, які будзе 20 студзеня уже уступіць на сваю пасаду прэзідэнта Злучаных Штатаў. І Ілона Маска, я не зусім зразумела, якая у него будзе пасада, но яго ўплыў на палітычны працэс уже зараз бачна. І гэта датычыцца не толькі тых скандальных заяў адносна еўрапейскай палітыкі, но і калі вы назіраеце за тым, што адбываецца зараз унутры краіны, я маю на ўвазе узаемадзеянне паміж Трампам, яго камандай і кангрэсам, вось Ілон Маск мае вельмі вялікі ўплыў на тое, што зараз адбываецца ў кангрэсе. Вось гэта мяне вельмі хвалюе, но я предчувствовала, что так будет. Вось, і у меня насамрэч вось вот это пачуццё адносна того, что гэты год будзе такі непрадказальны і вельмі дрэнны. Вось, вот гэта адчуванне, оно зараз паступова, крок за кроком збываецца. На жаль, я не хотела быць у гэтым смысле, у гэтым сэнсе правай, но так адбываецца, на жаль, што вось тое, што нам бачылась як немагчымае, зараз магчыма. Вось ён настойчыва, вельмі настойліва робіць заявы адносна таго, што будзе карыстацца ў сваіх экспансіянісцкіх планах насамрэч і ваеннай сілай. І вось гэта для мяне это было відавочна. Вось я не хацела пужаць наших слухачоў, но для мяне это было відавочна. Гэта не выпадкова. Гэта не выпадкова, это ўсё прыкметы распада сістэмы міжнародных адносін. Мы зараз будзем пагружацца ў такі хаос в этом сэнсе. І ад гэтага вельмі шмат што залежыць і ў нашым рэгіёне, я маю на ўвазе ўсходнюю Еўропу, і Беларусь, і, конечно, Украіна. Вось гэта для нас вельмі дрэнны кантэкст. Я маю на ўвазе вось гэты міжнародны кантэкст, які стартуюць з новай вось гэтай адміністрацыі ў США. Я наконт яе
вельмі дрэннага мнения. У меня такое меркаванне адносна Трампа і яго паплечнікаў вельмі дрэннае. Так, спадарыня Роза адразу пачала з узгадкі сваіх сацыяльных сетак, у якіх яна пісала вот гэта ўсё. Але спадарыня Роза, калі вы узгадываеце сацыяльныя сеткі, трэба не саромецца, а звярнуцца до наших слухачоў і сказаць, что раю усім подписываться на мае сацыяльныя сеткі. Ну, раз вы гэта не сказали, то скажу гэта я з задавальненнем. Подписывайтеся на телеграм-канал спадарыні Розы Турарбекавай. Ну, глядзіце яе допісы у Фейсбуку. Тут уже залежыць ад адкрытасці, ад сяброўства, там дадась, не дадась, якія допісы в адкрытым доступе, якія не, тым не менш можете зайсці, ну і подписаться, калі не дадацца у сябры. Ну, на усялякі выпадак подписывайтеся на YouTube канал спадарыні Розы Турарбекавай. Мы ўсё ж таки спадзяемся, что яна знойдзе час і магчымасці вернуцца да сваіх лекцый, найперш па міжнародных адносінах, якія я з задавальненнем слухаў, пакуль яна вела свой YouTube канал, і спадзяюся, вернецца на яго. Ну і безумоўна, не забывайцеся про YouTube канал Еўрарады, ставьте свае падабайкі, націскайце на званочек і расшэрвайце. Так, спадарня Роза, давайте я думаў тут трошку іншую тэму яшчэ закрануць, але і гэтая тэма, якую вы ўзнялі, безумоўна, яна вельмі важная. У любым выпадку мы планавалі па яе паговорыць. Давайте тады уже, каб не збівацца з рытма, гэтую тэму і працягнем. Вы кажаце про тое, что как бы словы, дзеянні і намеры і настроі Трампа і яго адміністрацыі, яго паплечнікаў сведчыць пра гатоўнасць, у выпадку чаго нават ужыць ваенную сілу. А гэта не распаўсюджваецца, напрыклад, на тэрыторыю Украіны. Даслаць сюды войскі, калі ты хочаш ваяваць, калі ты хочаш направіць войскі, так давай. Ён не хоча ваяваць у Украіне. Навошта гэта яму? Яго як бы планы, яны зараз нам бачны. Я маю на увазе Гренландію, Панамскі канал і Канаду. Вось, ну, я так зразумела, што яго як бы заявы зараз они носят такі, як бы у гандлю это такой преувеличенный, да, характер. Калі вы нешта хотите атрымаць, так вы як бы перабольшваеце свае запыты. Так, да? Перабольшваеце, но гэта не значит, что як бы намерение его, как это в данном случае, фальшивые. Нет, намерения его действительно такие. Вось, но вось, калі мы, і па-першае, ён зацікаўлен у Гренландии, и там зараз развернута вось такая вельмі актыўная праца. Я маю на увазе визит яго сына до гэтага острова, и зараз датчане, я бачу як бы апошнія навіны, яны хотят як бы на опережение зараз працуюць, потому что яны даслали ему некие там прапановы. И я не ведаю, у якім фармаце будут праходзіць вось гэтыя перамовы адносна Гренландии. У меня вось зараз ввогуле пытанне адносна меркавання мясцовых жыхароў Гренландии, их пытать кто-либо будзе или нет, им пытанне задавать вообще будут или нет. Насамрэч, як бы там не вельмі шмат, но гэта тутэйшыя, гэта грэнландцы, гэта іх земля, і вось ім як бы это их право решать свою судьбу. Вот. Но мне так это интересно, что датчане теперь отправляют некие предложения в таком формате закрытом, я бы сказала, Трампу. Это означает, что в общем и целом они всерьез это восприняли. Вот. Насчет использования силы, я думаю, что он здесь немного преувеличивает, но я бы не стала легкомысленно относиться к тому, что он делает такие заявления. Тем более, что во всех его этих планах просматривается желание усилить, это экспансионистские планы, усилить Соединенные Штаты и потеснить Китай, который, как он считает, чрезмерно как бы усилился вот в этих стратегически важных для США как бы местах. Имеется в виду Гренландия, например, и Панамский канал. Вот такие у него планы. Зачем ему воевать за Украину?
с Россией, получать в цинковых гробах американских солдат, он знает точно, что это прямая дорога к проигрышу на следующих выборах. Вот, поэтому он хочет Украину переложить, ответственность за Украину переложить на европейских союзников, с которыми он теперь вообще в конфликте на самом деле находится. Я имею в виду, в частности, датчане. Это вот все-таки страны-члены НАТО, как ни крути. Вот, поэтому, конечно, как бы его желание использовать силу – это такое как бы преувеличение, но это преувеличение может превратиться в реальность. Тем более, что Соединенные Штаты, для них было характерно использование военной силы в реализации собственных интересов. На какое-то время они отказались от этого, вот, но как бы это лишь на какое-то время. Если администрация будет считать возможным использовать военную силу, Трампу на самом деле мало что может помешать, если мы с вами имеем в виду Конгресс США. Прошлый его как бы срок, когда он был президентом, ему мешала Демократическая партия, Нижняя палата, Палата представителей контролировалась демократами, а теперь вообще как бы никаких проблем. Весь Конгресс полностью находится в руках, контролируется, я имею в виду, республиканцами. Поэтому тут вопрос, как республиканская партия, но республиканская партия пока голосует так, как им скажут, порекомендует Трамп или, например, даже Илон Маск. И в этом я вижу реальную угрозу. Даже не в том, что Трамп становится президентом, да, или Илон Маск там как бы с АФД милуется, а в том, что в их возможностях системных. А они пока демонстрируют достаточно серьезное как бы влияние на внутреннюю систему. Я имею в виду на Конгресс, потому что тот, кто держит в руках Конгресс, тот правит на самом деле. Собственно, и все. Вось, дарэчы, яшчэ цікава, так я адразу хочу папярэдзіць усіх наших слухачоў і гледачоў, што у дадзеным выпадку у нас зараз будзе вялікі стрым адразу на 2 фактычна гадзіны пасля размовы з Розай Турарбекавай. У нас у эфіры тут у студыі будзе выдатная дырыжорка, заснавальніца вольнага хору і заснавальніца Канкордыя хор, наша выбітная дзеячка культуры Галина Казіміроўская. Так что адразу не адыходзьце по заканчэнні нашай размовы са спадарыняй Розай, але чакайце працягу нашай вялікай размовы. Дарэчы, я хацеў бы таксама адразу, пакуль не згубіліся гэтыя каментары, агучыць, каб не казалі, што у нас тут цэнзура і гэтак далей. Мата Хары уже каторы раз падчас наших эфіраў задае пытанне: спадар Лукашук, чаму до гэтага часу вы не запрасілі спадарыню Коўшык? Ці не падаецца, што журналісцкая суполка замоўчвае канфлікт паміж Бранятоўскім і Падсасонным? Дзе ваша салідарнасць? Чым мы тады адрозніваемся ад цэнзуры рэжыму Лукашэнкі? Паважаная Мата Хары, запрасіць і атрымаць госця ў эфір — гэта, як кажуць у нас в Адэсе, 2 вялікія розніцы. Я запрашаў і спадарыню Коўшык у эфір, атрымаўшы адказ, што абавязкова прыйду, але пазней, не цяпер. Мы запрашалі і Бранятоўскага, мы запрашалі і Кулея, пакуль што не складывается. Мы ж не можем на вяроўцы прыцягнуць у эфір некага там з гасцей. Чым мы тады будем адрознівацца ад губазіка? Так что, калі ласка, ведаеце, не трэба кідацца абвінавачваннямі. Напишите, возьмите тому ж самому, той же самой Коўшык у Фейсбуку, там ці яшчэ дзе-небудзь, что чаму вы не прыходите на Еўрарадыё, вас же запрашалі. Ну вот и атрымайце адказ. Я вернуся до тэмы нашай размовы і да Маска. Вам не такі вось новаспечаны эксперт по еўрапейскай палітыцы у адміністрацыі Трампа. Як вы ацэньваеце вось гэтыя яго спробы нейкім чынам там, я не знаю, улазіць у еўрапейскую палітыку? Что гэта? Ну, авантюризм, это политический авантюризм. Это не значит, что у него нет конкретного интереса. Вот что за этим стоит, конечно, мы можем гадать только, но я уверена в том, что это не случайность, почему он поддерживает АФД, и он всячески как бы продвигает АФД, я имею в виду альтернативу для Германии.
И я думаю, что это не случайность. Можно задаться вопросом относительно того, в чем заключается интерес конкретно Илона Маска в этом деле. Почему именно он делает ставку на АфД? Вот. По всей вероятности, он хочет повлиять изнутри на самую главную, ну не главную, извините меня, ключевую страну Европейского Союза, Германию, с тем, чтобы, не знаю, может быть, как бы остановить в том числе и поддержку Украины. Вот. И не только Украины. Вопрос здесь заключается как раз именно в том, с кем Илон Маск или кого Илон Маск вообще в принципе имеет в виду. Почему он поддерживает именно этих людей. Я думаю, что у него есть еще и бизнес-интересы определенные. Вот. Но я не хотела бы сейчас заниматься гаданием на пуще, да, предполагая, какие им движут интересы и мотивы, но они не являются случайными. Еще раз я хотела бы повторить. Вот. Но это политический авантюризм, конечно. Такое достаточно грубое вмешательство. У них ни у Маска, ни у Трампа нет никакого как бы чувства необходимости соблюдения союзнических обязательств, например, да, вот этого единства рядов. Мне кажется, что у них как бы совсем другие какие-то представления. Это первое. Второе, авантюризм заключается как раз именно в том, что сложное управление и сложные системы европейские управления, да, потому что в Европе очень сложная система управления, там национальный, локальный уровень, национальный уровень и, собственно говоря, уровень, да, Европейского Союза. Это очень сложное управление. Вот, вот эта сложность управления, мне кажется, она вызывает раздражение у всех бизнесменов, потому что они считают, что это все придумано демократами, это все придумано бюрократами, и там через запятую establishment, там вот это, если посмотреть их там, эти все речи. А на самом деле все просто. Можно так вот, извините меня, казацким наскоком, хоп, и решить проблему. Там, например, как там сократить налоги социальные, да, сократить как бы поддержку уязвимых групп, как бы антимигрантские настроения разыгрываются, организовать вот эту вот реэмиграцию там и так далее и тому подобное. И за счет вот всего этого снять вот эти вот всякие бюрократические, как им кажется, рюшечки, которые мешают, самое главное, бизнесу делать свое дело. Вот, там, не платить налоги, рубить бабло, и как бы особо не делиться с государством или там с каким-то там управлением и быть социально безответственным. Вот. Я бизнесменов понимаю, им кажется, что вот весь мир так устроен, как у них голова устроена, так и весь мир устроен. Но это не так. Есть различия между бизнесом и политикой, очень существенные различия. Вот. И сложность управления, она исходит не из злонамеренного такого как бы замысла там, либералов или демократов или бюрократов, они их через запятую ставят, а в сложность общества. И вот эта вот проблема популизма и его как бы в будущем катастрофического провала, потому что это будет катастрофический провал в управлении, вот, заключается в том, что они хотят давать простые ответы на очень сложные вопросы. Сложные общества сегодня, сложно составленные, с разными всякими группами интересов и так далее и тому подобное, сложно организованные. Соответственно, и управление, система управления достаточно сложная. Она не может решиться за счет того, что популисты придут к власти и всех лишних, извините меня за выражение, либо отрубят, либо вышлют. И тогда все станет хорошо. И у них налоговое бремя с них снимется, и вот всякие там истеблишменты и прочие бюрократы со своими рюшечками, да, управленческими куда-нибудь сникнут. Это все не так. Почему? Потому что, еще раз повторюсь, не все просто. И более того, попытка упростить – это самое страшное, что можно сейчас придумать. Общество сейчас все очень сложные, настолько же сложные, насколько сейчас сложны технологии.
Вот то, что они предлагают, или то, к чему они стремятся, я имею в виду и Трамп, и Маск, да, в управлении обществом, это соответствует тому типу управления, которое было в конце XIX века или в начале XX, до Первой мировой войны. Вот. То, что они в свое время, ну, получили только бизнес-образование, а насчет политики, международных отношений, социальных там наук у них в голове дырка, такая большая пустая дырка. Это их проблема. Но то, что они пришли к власти на волне вот этих лозунгов, простых решений для простых людей, ну где же там простые, Безос и Цукерберг, что ли, простые люди. Это все обман. Вот, знаете, среди как бы интеллектуалов на сегодняшний день, вот они на сегодняшний день, где-то последние несколько лет говорится об этом, о том, что вот эта вот неопределенность, непредсказуемость, двусмысленность — это самые характерные сейчас черты для политики, как европейской, американской и международной в целом. И к власти приходят, ну, как бы люди, у которых в голове есть только бизнес-план, и они думают, что в соответствии с бизнес-планом сейчас они все быстро порешают, в том числе используя всякого рода неконвенциональные методы, я имею в виду непозволительные методы, да, включая, например, экспансию, презрение к международному праву, возможные даже военные экспансии, они приведут, конечно, к хаосу. Это погружение международных отношений в настоящий хаос фактически. Я сейчас вот эти признаки, первые признаки хаоса наблюдаю. Потому что если главный, основной, центральный игрок мировой политики Соединенные Штаты, который как бы являлся столпом международных отношений последние 25-30 лет, превращается вот это, ну что я могу сказать, дальше будет веселее еще. Не знаю, наверное, слишком туманно и академично я выразилась, но когда меня, например, спрашивают: а что вы думаете, что будет через там 5 лет, 10 лет? Я говорю: да побойтесь Бога, дай Бог нам с вами поговорить о том, что будет в этом году. А вот через год давайте уже поговорим по-другому, может быть, будет что-то видно. Мы погружаемся в хаос, система международных отношений разваливается на глазах. А да чаго там можа прывесці па выніку Ну, нейкае фарматаванне, перадзел ці што? перафарматаванне, перадзел будзе, а пасля таго, як адбудуцца шэраг войн. Але калі вот зараз вяртацца і можа быть глядзець на што будзе хаця бы ў гэтым годзе такое, ну как бы, ну можа быть яны не спецыяльна з такой мэтай гэта робяць, але на фоне вот гэтых заяваў там про Канаду, про Грэнландію, про вот это вот улажанне канфліктныя у та самая заявы Маска, яны как бы накручваюць іншыя страхі, все уже пачынаюць бояться, я не ведаю, там войны паміж там США, Грэнландіяй, там ці Канадай, ці яшчэ што-нибудь. Вон ужо Ірак ці Іран, хто там сказаў то самае, што ён гатовы разам з канадцамі і грэнландцамі да вайсковай супрацьстаяць вайск ЗША і гэтак далей. На гэтым фоне, калі пачынаюцца такія страхі, што пачнецца вось такая нейкая новая вайна ў новым месцы, прычым вялікая вайна з удзелам вялікіх ігракоў, ну хаця б таго ж самого ЗША, война ва Украине, такое как бы адыходзіць на трэці план, что-то такое, ну як чарговая нейкая бойка паміж племенами якімі-нибудь в Афрыцы. В какой-то там Восточной Европе, понимаете, ну, понятно, дикие, ну, у них там вечно что-то не то происходит, да, но это уже, кстати говоря, это уже начало происходить, когда как раз все внимание было приковано к Израилю. И я тогда еще говорила о том, что для нас самое главное во всей этой истории, что несоразмерно как бы тому, что происходит, Израиль находится в центре внимания. Он не нуждается в такой помощи и поддержке, как Украина. Не нуждается. Но они смогли на себя затянуть столько средств и внимания, самое главное, внимание, что в конечном итоге на сегодняшний день, когда мы открываем ведущие мировые медиа, на первом месте сейчас стоит сектор Газа.
На первом месте стоит Израиль, а не Украина. А как бы сравнивать масштабы даже, ну смешно, просто смешно. И как бы Европа в этом смысле ведет себя как, ну, я не знаю, они ведутся на то, что надо делать, потому что как бы есть свои обязательства в отношении там Израиля и так далее. Вот. Но они также действуют и вслед за Соединенными Штатами, потому что привыкли так действовать. Они привыкли, что задается тон Вашингтона. Это правда, это не шутки. Они действительно постоянно оглядывались на своего главного союзника, потому что этот самый главный союзник брал на себя основное бремя военных расходов, основное бремя как бы осуществления военной вот этой составляющей в операциях НАТО. Это мне лично было абсолютно видно и понятно еще с Афганистана. То есть в Афганистане как бы международная коалиция, международные силы содействия безопасности, бла-бла-бла, миссия НАТО там, с 2003 или 2004 года. Но когда вы смотрите состав войск, которые занимаются, как бы, во-первых, МССБ, Международные силы содействия безопасности, во-вторых, в целом, которые занимались Афганистан, 95% это были американские войска. Вы понимаете, к чему европейцы привыкли? Отчасти в этом смысле как бы эти возмутительные заявления Дональда Трампа оправданы. Оправданы. Они действительно не выполняли этих обязательств относительно этого порога расходов, военных расходов и участия в НАТО. Германия никогда не достигала 4%, но они должны, они обязаны были, но они так и не достигли этого. Теперь они ищут другие пути, как бы обеспечить собственную национальную безопасность, потому что как бы на США может уже и получится так, что не придется рассчитывать. Поэтому немцы срочно же заключили военный, вернее, что-то вроде договора о безопасности с Великобританией отдельно. Это означает, что все остальные страны-члены НАТО должны думать о том, как себя защитить, в случае чего, потому что американцы могут сказать: извините, до свидос. Занимайтесь своими европейскими делами сами. У нас тут Гренландия, и Панамский канал, и Канада, и вообще там. Вот. Что в первую очередь Трампа интересует? Его в первую очередь интересует Китай. Вот как он начал тогда в свой первый срок торговую войну с Китаем, эта торговая война вполне возможно может обернуться и не торговой войной в этот раз. Вот Китай его всерьез беспокоит. Вот Китай, да, вот антикитайские настроения в американском истеблишменте, не люблю я это слово, ужасное слово, в республиканской партии, это вопрос номер один. Не Россия. Ну да. А Россия нам с вами достается. Она нам с вами остается, нам и Европе. Европа сейчас будет думать, как они себя должны защитить от России. Каким образом? Если они в Украине не смогут остановить Россию, я не знаю. Дальше уже вот как-то там нехорошие слова будут. Ну нарэшце дачакаемся тут і гэта прогноза спадарыня розы выканання. Але глядзіце, но калі яны не спыняць Пуціна, ну яны спыняць Пуціна прымусам Зеленскага, там Украіны, украінцаў да падпісання мірных пагадненняў шляхам страты сваіх тэрыторый. А зараз вось мы глядзім, мы ўзгадалі альтэрнатыву для Германії. Я гляджу зараз па сацыяльных апытаннях, іх рэйтынг расце. Іншыя правыя, ультраправыя таксама альбо рвуцца да ўлады, альбо падвышаюць свае рэйтынгі. А гэта тыя, якія калі і не кажуць канкрэтна пра свае прапуцінскія, прарасійскія нейкія настроі, але выступаюць за скарачэнне дапамогі Украіне, за там мірныя дамоўленасці і гэтак далей. Зараз яны на фоне Трампа і ўсяго астатняга, это правыя, ультраправыя прыйдуць у шэрагу краінаў ЕС да улады, альбо там атрымаюць нейкую большасць і будуць прымушаць. Як думаеце, вот тут у гэтым накірунку чаго нам чакаць? Этого и чекать. Этого и чекать.
Мы с вами абмяркоўвалі вось эту пагрозу правого радикализма, и я говорила об этом. Есть тренды, которые остановить вот так вот просто очень сложно, практически невозможно. Здесь надо работать на более серьезном системном уровне. Извините за это сравнение, но мне это напрашивается все-таки. В странах Востока, особенно Арабского Востока, это было очень хорошо видно, что вот этот проект модернизации, который был, возглавлялся националистами, арабскими националистами, они как бы выбрали в качестве своей идеологии и доктрины построения национальных государств, вот, они там были более-менее левоориентированы, их Советский Союз поддерживал, да, это был Египет, это была Сирия, вот, это был отчасти Ирак и, конечно же, Ливия. Вот, этот проект слопнулся. Но пока этот проект слопнулся, эти самые диктаторы, которые нам с вами известны, Каддафи, Асад, Хусейн, да, эти все диктаторы, они за время своего правления, они вычистили все политическое поле. И на этом политическом поле остались одни исламисты. Почему? Потому что только исламисты могли выжить в таких условиях. Только фанатики выживают в таких условиях. И когда случилась арабская весна, это было абсолютно очевидно, что к власти придут братья-мусульмане. Я не знаю, каким дуракам это было неясно. Тем дуракам, которые, наверное, никогда не следили за тем, что творится внутри, на земле, а не там где-то там вокруг, да, только на международный контекст смотрели. И когда вот, арабская весна, демократия, там это самое, революции, но в итоге этих революций пришли к власти исламисты. Желание их остановить превращалось в гражданскую войну. Это самое было страшное. Вот Сирия пример, кстати говоря. В конечном итоге они все равно придут. Почему? Потому что это и есть альтернатива. Та самая альтернатива, которая долгое время игнорировалась. Вот этот главный основной проект, который стал диктаторским, он провалился. И на смену им приходит какая сила? Та сила, которая смогла выжить и которая смогла себя противопоставить этому. И это оказались исламисты. Что касается Европы и Соединенных Штатов, все-таки это не до такой степени, как это сказать, радикальный сценарий, но что-то похожее есть. В чем заключается схожесть? Схожесть заключается в том, что масса накопившихся проблем в очень сложных обществах долгое время просто заговаривалась, замаливалась, затиралась и как-то там балансировалась каким-то образом. И все это в конечном итоге породило вот эту вот проблему, связанную с тем, что люди не видели как бы выхода из этой ситуации, альтернативы не видели. То, что там у молодежи безработица, то, что в связи с высокими технологиями все больше и больше будет безработица, то, что перенос производства в Азию приводит к тому, что разоряются и как бы исчезают целые индустриальные зоны. Это все накапливалось в течение десятилетий. И рано или поздно это должно было где-то выстрелить. Вот оно и выстреливает в рост вот этих правых, рост популярности правых радикалов начинается не вчера и не 5 лет назад, а на самом деле рост таких настроений. Лично я в Европе увидела в 90-е годы. Просто тогда мне европейцы с пеной у рта рассказывали о том, что это какие-то отщепенцы, это все не то, это вы не обращайте на это внимания. Ну, как бы у нас в демократии всякое бывает, зверушки всякие бывают. Вот, а я считала, что это реальная угроза, потому что для иммигрантов, для людей иной расы это было видно очень сразу и хорошо во время прогулок по улицам. Тогда, когда вас задевают, когда вам говорят, и это не старые люди, это молодые люди. И я их понимаю, потому что они остались без работы, они не конкурентоспособные, скажем, там целые города и целые районы фактически вымирали, потому что все производство переносилось в Китай. И вот это вот деиндустриализация буквально Запада, это только, я называю, очень небольшую часть проблемы, которая на самом деле есть, была и будет. Потому что все очень сложно, это все как бы гримасы глобализации.
И что в конечном итоге на вот этой почве вырастает? Неудовольствие, не протест. И этот протест, он во что-то должен был выливаться. Теперь уже не важно, какой Трамп, какой у него облика морали, не важно. Это в Америке-то, извините, где как бы это было крайне важно. Теперь уже не важно, скольких там каких-то там звезд, чуть не ли порнозвезд там и так далее, в скольких там его сексуальных скандалах заметили, в скольких там его уличили там разного рода нарушений, неважно. За него голосуют, потому что это протест. Вот в чем проблема. То есть накопилось вот это настроение, да, протестное, собралась вот эта группа там людей, которые при вот этой вот глобализации, при этой технологической, там, многократной технологической революции оказались вообще на обочине. Вот. И это вот на самом деле выливается в такого рода вещи. Правые, их популярность, радикалы, растут, остановить это практически невозможно. Надо думать о том системном ответе, который требует общество, потому что общество, по всей вероятности, крайне в недовольном состоянии находится. И вот это как раз-таки и в этом и есть схожесть. Поэтому правые будут расти и дальше. И, по всей вероятности, с моей точки зрения, они придут к власти, и тогда, когда они придут к власти, они немножко порулят, и тогда, наконец, общество увидит, что это не те волшебные герои, я не знаю, там, люди X, да, которые способны спасти Вселенную. Это люди, которые еще более как бы примитивные, не примитивные, еще более эгоистичные, нежели чем те, которые до сих пор правили. Вот, поэтому это, к сожалению, такой как бы как это сказать, это неизбежный момент, он должен случиться, с тем, чтобы те люди, которые их выбирали, они поняли, как они ошиблись, как они чудовищно ошиблись. Я только надеюсь, что вот этот вот буквально цикл, он будет короткий, но то, что этот цикл пройдет без потерь серьезных, без драм, без катастроф, я в это фактически не верю. Мне кажется, что как бы тот класс людей, который голосовал в Соединенных Штатах для того, чтобы он разочаровался в Дональде Трампе и в этом трампизме, он должен очень сильно расшибить себе голову. Потому что выбить эту дурь из головы было очень сложно. Им сколько не объясняли, они не видели очевидных вещей. Но я думаю, что наступила как бы пора испытаний. Иншалла. Іншала. Ну ведаеце, да беларускай повесткі і у нас ёсць свой такі популіст или, як вы кажаце, людь X, які таксама тут нам абяцае ўсяго. Вось на адным з таких праўладных тэлеграм-каналах, ну либо это самае, які лічыцца нібыта, які вот адтуль з палацы Рэспублікі вяшчае, яны там любяць даваць у стылі цытаты великих, вот цытату вот гэтага людзя X, якую яны лічаць, что вось самая такая, ну некая такая вот значная. Я процитую. Ну вот наколь значности узнікаюць пытанні, тым не менш. Мы все сделаем в предстоящей пятилетке, чтобы наша страна навсегда забыла проблему сохранения своей государственности. Наша страна всегда будет государством, вопреки любым течениям и тенденциям на международной арене. Вот 25 год, 30 годов кіравання Лукашэнкі незалежнай суверэннай Беларусі. Вот праблема дзяржаўнасці толькі зараз стала ім навідавоку, яна абвастрылася. Ці вот як вот вы прачыталі гэтую цытату? Ну, это звучит как шутка, причем очень плохая шутка. То есть он признает, что есть угроза. Причем, ну, как бы эта угроза существенная, но эта угроза ясно, откуда она исходит. Эта угроза исходит как бы с Востока. Но он говорит об угрозе самому себе.
Вот под независимым государством он имеет в виду себя, по всей вероятности. Вот. А Запад — это такое мифическое, как бы, мифическое. Вот, это все сказки. Поэтому, ну, а что ему еще остается? Про благополучие и, как бы, рост благосостояния он не может говорить. Не может, потому что провал полный. Потому что люди живут все хуже и хуже. И то, какая Беларусь была в 90-е годы, какие стартовые были возможности у Беларуси, то, в чем Беларусь оказалась сейчас. Вот. Это полностью его заслуга. А, Полный провал проект, полный провал. Сейчас его проект держится только на штыках и на страхе. Вот и все. Поэтому он вынужден говорить о чем-то там. Я уже, слушайте, у меня уже голова отключается, когда начинают вот эти словосочетания идти. Что там угроза государственности, да? Государственности? Да, чтобы навсегда забыла проблему сохранения своей государственности. Кто забыл? Он забыл. Чтобы наша страна, Забыла. да, Навсегда. Про проблему. сохранение не за... проблему забыл. Видите, тоже как-то так, знаете, накручено, что если вдруг слово одно выпадет, то будет прямо противоположный смысл. Между прочим, это признак. Это признак двусмысленности. Вот то, о чем я вам говорила, да, вот эти интеллектуалы, да, когда пишут по теории международных отношений сегодня, они используют вот этот ряд характеристик, да, там, геополитической неопределенности, двусмысленности, там, непредсказуемости, турбулентности. Так вот, здесь можно сказать про ту самую двусмысленность. Вот его вот эта гениальная фраза, она двусмысленная. Потому что убери слово, и получается, что мы навсегда должны забыть о независимости. Я так поняла. Если слово «проблему» убрать, то получается, что мы должны забыть навсегда. Причем навсегда. Чтобы наша страна навсегда забыла о сохранении своей государственности. Ну, коли проблему убрать, да, то так. Если слово «проблему» убрать, понимаете, вот это и есть двусмысленность. Это как построена фраза, что в этой фразе фактически заложено на самом деле то, чего он боится. И на первое место, получается, у него как раз-таки выступает проблема того, что мы можем утратить навсегда. Вот это вот слово «навсегда» — независимость, государственность. Вот про страхи стала сёння такая навіна прыйшла ад следчага камітэта про тое, что яны будуць дадуць жорсткую прававую ацэнку усім удзельнікам розных актыўнасцяў апозіцыйных за мяжой. То есть вот, ну, скажем, плануецца там на 26 фестываль, там акцыя у Варшаве, беларусы годныя большага, лепшага, там будуць іншыя імпрэзы, і яны зараз вось просто дэманструюць, што яны любымі сродкамі будуць пераследаваць любую актыўнасць за мяжой. Это страхи, гэта помслівасць, і гэта што, для чаго это робіцца? Ну, во-первых, нет, кому-то нужны звезды. Начнем с главного. У кого-то карьера, понимаете? Это первое. Второе, ну, как бы попытка как бы воздействовать на белорусские демократические силы и гражданскую супольность, якая зараз як бы у выгнании. Попытки эти всегда будут. Они хотят уничтожить там в зародыше там, и так далее и тому подобное. В этом нет ничего как бы нового. Этим занимался Советский Союз, всегда преследовал как бы этих самых белую миграцию, потом диссидентов. И это было как бы частью просто репрессивной машины. А здесь еще, помимо всего прочего, как бы все вновь, все такое как бы еще свеженькое. Вот они там, кто-то еще и рассчитывает за счет этого сделать себе карьеру.
Я думаю, немало там людей в силовых структурах попытаются из этого сделать там премиальные и прочее, как они там били контру за пределами страны. Вот. Ну, что я могу сказать? Тех, кого напугать, напугали уже, а остальных уже пугать бесполезно. От этого вот эта проблема, чего там сохранение независимой государственности, от этого эта проблема не решится. Вот. Враг-то не там, враг в другом месте на самом деле. А где? Ну, как где? В Москве. Ну, Ну, теперь, может быть, и в Вашингтоне. пытанне Когда Трамп просто скажет Путину, ну, что ты там хотел? Беларусь, да бери. В этом смысле, да. Байден как раз-таки был не таким. Ну, ось, дарэчы, наколькі, як вы думаете, вот это, ну, как бы, может быть, спадзяванні у Лукашэнкі і у ягоных адміністрацыі наладзіць адносіны з Трампам, ну, як было там у 19-м годзе, на сёння спраўдзяцца ці не? Нет. Шансов почти нет. Извините, если я вас всех разочаровала, кто сейчас нас слушает. Не, ну, я маю на увазе у Лукашэнкі наладзіць адносіны. Да, я про Лукашенко. Так а чего мы расчаруемся? Ну, я говорю тем, кто нас слушает. Товарищем майором там этим, да. Ну, и не только, да, ну, и всем остальным. Ребята, готовьтесь. Сдадут. Судя по тому, как Трамп мыслит и как он свои мысли облекает вслух, в какие формы, судя по всему этому, если Путин нас прихватит, Беларусь, Республику Беларусь прихватит, Трамп ничего не то чтобы не сделает, он даже скажет, ну это логично. Ведь он же Канаде предлагает стать 51-м штатом США, потому что у Канады там какой-то там большой дисбаланс торговый. А если Путин скажет, так эти же ребята вообще мне должны, как земля колхозу, и полностью как бы под нами фактически. Так что это только так бы, как это сказать, символический жест. Ну, Трамп пожмет плечами и скажет, ну, я понимаю тебя, у тебя Беларусь, у нас Канада. Все окей. А чего вы думаете, что яны вот тыя, хто вот зараз нас адтуль глядзяць, ну по работе, то яны расстроятся, губатики расстроятся, у которых триколоры российские у кабинетах висять, Азаронок расстроится, который молится на Путина. Ну правда там вот Лукашенко пока еще на первом плане, а Путин на другим. Ну поменяется ситуация, будет Путин на первом. Подумаешь, так и все остальные чиновники что? Не, лучше быть первым парнем на деревне, чем вторым в городе. Я думаю, они это хорошо понимают. Им русский мир был нужен для того, чтобы с нами воевать. А вот чтобы русский мир к ним пришел в дом, и вместо Озаренка поставили бы там талантов много, вот он потеряется на фоне. Просто потеряется. Карьеру в империи так просто не сделаешь. Станут провинциалами. Потеряют. Понимаете, это же тот самый капитал, который пока все еще в цене. Еще раз повторюсь, быть первым парнем на деревне гораздо удобнее, чем вторым в городе. А там не вторым в городе будешь, а 10-м. Вот и все. И они рассматривают независимость не как мы с вами, да, как ценность, как важно, ради чего там люди погибали, боролись и погибали, как Калиновский. Нет. Для них это совсем другое. Для них это способ сделать, устроиться. Так вот, даже если рассматривать с этой точки зрения, чисто с меркантильной, утрата независимости, даже вот этой символической независимости, это утрата их символического капитала. Те, что поумнее, те это понимают. Вот, а таких там немало. Те, которые в МИДе сидят, например. Те, которые сидят в Министерстве, ну, экономики, наверное, тоже, но как бы... А зачем тогда Министерство обороны? Первый уберут МИД, вторым что уберут? Министерство обороны. Чему уберут? Вот у БССР был это самое, МИД БССР. Штат был другим, Змитер. Штат был другим.
Такое количество генералов не было. Штат был другим. Ну, я же знаю. Это просто, ну, это символический капитал. Им нужен русский мир был для того, чтобы как бы вот с этими там ВЧБшниками сражаться. А не чтобы под ним пойти, под него пойти. Поэтому сейчас вот вы видите, как сейчас это ветер меняется, да? И как все стали набрасываться на Бондареву. Доходит до них. А если и правда завтра Москва придет? А если и правда завтра отберет наши, ну, символические права, но все-таки права. Это не в смысле права, это не так, как мы с вами, права человека, нет. Привилегии. Вот. Ай, ну якія права, спадарыня Роза, колькі нам вайскоўцы рассказывалі про ай, якія военные пенсии у России, не то что у нас, а чиновники, которые вот я сижу тут на своей зарплате, а чиновник такого ж калибра у России мае магчымасці шэрыя схемачки, там тое сёе, иметь маёнтачак добренькі. Вот и я буду тут на таким узроўні под Россией-то. Ну, такие тоже найдутся, Зміцер, такие тоже найдутся. И это я зразумела. Вот, но все ж таки это іншае. Это іншае. Быть первым парнем на деревне. Добра, спадарыня Роза, два пытання ад наших гледачоў. Першае ад нашага агульнага знаёмага блогера дарогі. Пытанне: спадарыня Роза, як вы ставіцеся да ідэі Беларусь па-над межамі? Ці ёсць сэнс беларусам у замежжы свае высілкі скіроўваць на фармаванне паўнавартаснай беларускай дыаспары з уласным нацыянальным жыццём, альбо ўсё-такі свае высілкі у замежжы варта скіроўваць унутр Беларусі, калі апошняе ці надоўга хопіць беларусаў замежжа, калі не будуць думаць пра сябе? Не, трэба думаць і пра сябе, і пра тых, хто ўнутры. І як бы падзяляць трэба толькі з пункту гледжання лагістычнага. Вось гэта. Я не за тое, як бы класці жыццё на нешта такое, што не адбудзецца зараз. Но вось калі ёсць такая магчымасць падтрымліваць нашых, а вось яны ўсё ж такі нашы. Вось гэта мне так как бы падаецца галоўнае. Но гэта не значыць, што мы не павінны думаць о сябе і думаць аб тым, як бы захоўваць тое, што мы зараз робім. І як бы вось праца дыаспары, яна неразрыўна звязана з радзімай. Гэта я магу вам казаць не толькі як зараз беларускага ў выгнанні, но я таксама была і актыўнай як бы удзельніцай казахскай дыаспары ў Беларусі. Я разумею, што гэта зусім іншыя як бы падставы для вось такой працы. Но ўсё ж таки мы сябе, казахі, я маю на увазе у Беларусі, мы сябе як бы пра сябе думалі як о грамадзянах Беларусі. Но вось гэтая сувязь з радзімай, яна як бы была на такой вельмі устойлівай аснове, падставе. І як бы я ніколі не забывала, не уходила от этого. І мы заўсёды, на жаль, як бы мы не маем такую магчымасць гэта рабіць праз амбасаду. Вось у нашым выпадку казахская амбасада ў Мінску, яна як бы была таким вельмі добрым для нас, вось, добрай такой падставай для дзейнасці. Ну і як бы гэта заўсёды ёсць такая патрэба у тым, як бы падтрымліваць сваю ідэнтычнасць і падтрымліваць вось эту сувязь з радзімай. Поэтому я так мяркую, что одно тут никак не противоречит другому. Другое дело, что как бы мы сейчас в сложных обстоятельствах находимся, вот, но эти обстоятельства рано или поздно они изменятся. И кто-то из нас захочет вернуться, а кто-то из нас захочет остаться, но это не означает, что мы порываем со своей родиной. Я вообще никогда так не думала, например. Вот, наоборот, одно подкрепляло и подпитывало другое. Вот я к этому так отношусь.
На какое-то время ты выпадаешь, потом опять подключаешься. Ты не можешь навсегда уйти от своей родины. Это невозможно. Это тот, кто отрицает как бы свою вот эту совесть родимую. Ён хлусіць сам себе. Вось, и как бы почему в конце жизни каждый человек пытается вернуться к своим истокам? Как вы думаете, почему? Потому что в конце своей жизни, оглядываясь на свой жизненный путь, ты понимаешь, где твои истоки. Ты понимаешь, поэтому ты к ним возвращаешься. Человек не может сам себя обмануть. Это только манкурты могут сами себя обманывать. Но это просто люди, лишенные памяти. Это, ну, это страшно просто. Я думаю, что белорусы, которые съехали зараз з Беларусі, яны зусім не тыя людзі. Ну, вось, і таму мы так или інакш мы будем вяртацца да сваёй радзімы. Я вось об этом так мяркую. Ну, видела я разные пути ухода, отъезда и возвращения. Разные очень пути. И напрыканцы я кажу, вось, мне очень нравится эта легенда относительно султана Бейбарса. Это очень показательная такая вещь. Человек, которого там в детстве захватили в рабство, он был из Казахстана, с территории Казахстана, он там в Египте был мамлюком, стал султаном, вот. И так он скучал по родине, так ему хотелось увидеть свою родину, что он просто с себя всю снял в один прекрасный день. Подписал указ. Я шучу. И ушел. Он ушел умирать на родину. И он дошел. Но, к сожалению, там была междоусобица в это время и погиб. Но он дошел до родины. Понимаете, вот для меня как бы вот этот путь, да, жизненный человека, который достиг таких невероятных высот, власти, да, в совсем другой части света, и он все равно в конечном итоге возвращается к себе, на родину. Почему? Никогда не задавались этим вопросом. Почему? Это неизбежно для человека, у которого есть память и как бы сердце. Так и с нами будет. Мы так или иначе вернемся. Этот не вечен. Вот и все. Но это все, что я могу сказать. Помимо той мрачной картины, которую сегодня я нарисовала, я хотела бы сказать, что мы с вами стоически должны перенести все испытания, которые выпадают на нашу долю, но мы вернемся. Это происходит. Цалкам падтрымліваю. На завяршэнне коротка, як вы, ну, якога працяга, дакладней так, вы чакаеце ці бачыце, ці можаце, вот прааналізаваўшы сказаць, от з'явілася фото відэо з бабарыкам, і што далей? Ці вот ўсё ж таки напярэдадні ці пасля 26-го і завяршэння этой кампаніі нешта зменіцца, ці ў які бок? Я не думаю, чтобы что-то изменилось всерьез. Я думаю, Лукашенко, может быть, и хотел бы, чтобы хотя бы что-то изменилось, в том смысле, что был бы решен вопрос его легитимности, чтобы послы стали возвращаться, чтобы блокада транспортная была все-таки инфраструктурная, да, была снята. Я думаю, что он этого хотел бы. Он ставит такую задачу перед Министерством иностранных дел. Я не знаю, способны ли они, есть ли у них вот эти аналитические службы, которые оценивают ситуацию адекватно, а не так, как хочется видеть, да. Вот. Но если такие службы есть, я думаю, они должны в конечном итоге положить на стол аналитическую записку, где будет написано, что диалог с Западом на сегодняшний день пока невозможен. Нет признаков. Нет признаков желания вести переговоры. Не по гуманитарному, я не про гуманитарный трек говорю. Гуманитарный трек будет всегда существовать. Я говорю про политический трек. Политический трек не открывается пока. Я это говорю не из злорадства, не потому, что я так этого хочу. Нет, не поэтому. Потому что я внимательно слежу, и признаков нет. Признаков нет того, что мнение о Лукашенко, о режиме и о возможностях
восстановить в каком-то там объеме, да, отношения с Беларусью? Нет, пока. Может быть, ситуация изменится, я не знаю, через полгода. Ведь мы должны увидеть новое правительство Германии хотя бы. Уже не говоря про администрацию Дональда Трампа, как они развернутся через полгода. Мы тоже должны это увидеть, кто его знает, что там в западном полушарии будет происходить. Вот. Но пока на сегодняшний день ситуация такова. Серьезного намерения открывать политический диалог нет. Даже признаков не наблюдается никаких. Вот зацепиться не за что. Вот так. Ну что ж, будем уважліва, як сказала спадарыня Роза, сачыць за то, что за тым, что адбываецца як у заходнім паўшар'і, там Германія, ЗША, так і побач з намі ва Ўкраіне, так і далей на ўсход тым же самым Китаем ды і іншымі краінамі. Ну а каб лепш сачыць і вам за тое, что мы можем вам прапанаваць, калі ласка, подписывайтеся на телеграм-канал спадарыні Розы Турарбекавай. Не забывайте про YouTube канал Еврорадио, ставьте свои подобайки, натискайте на звоночек, расширяйте, каб як мага большая колькасць людей нас поглядела и послухала. Ну и закликаю, не адыходьте далёка. Зараз мы развітываемся со спадарыней Розай, але у нас у эфиры заснавальница вольного хора и Конкордия хор музычной школы імя Равенскага у Варшаве Галина Казіміроўская. Дякую вялікі, спадарыня Роза, до сустрэчы. Жыве Беларусь. До сустрэчы. Жыве вечна.
Усім прывітанне яшчэ раз. Ну вось мы вяртаемся у наш вялікі стрым, як я вам і абяцаў. Нарэшце до нас дайшла ў чарговы раз у нашу студыю выдатная мастацкая кіраўніца і дырыжорка калектыву Канкордыя хор, заснавальніца вольнага хору, заснавальніца і кіраўніца беларускай школы мастацтваў імя Равенскага ў Варшаве Галіна Казіміроўская. Добрый дзень, спадарня Галіна. Прывітанне. Спадарня Галіна, а давайте ведаеце, што пачнем з вашых як это правильно сказать, ну амаль археалагічных вышуканняў, якія вы ладзіце у бібліятэцы, у музеі у Лондоне. І што чарговага нашлі? Я ведаю, што ну буквально там перад Новым годам таксама там былі. Што наадкапывалі цікавага? Слухайте, ну я уже там 6-й раз за гэты год. І самае галоўнае, што я там хутчэй не знайшла, а зрабіла, был уже канчаткова скончана праца над архівам Куліковіча, то бок ён уже упарадкаваны, уже ўсе скрыні стаяць на сваіх месцах, і можна сказаць, што ўжо хуткім часе мы будзем ладзіць прэзентацыю гэтага архіва. Я лічу, што гэта будзе такая некая культурная бомба, таму што там абсалютна шмат невядомага, вельмі цікавага матэрыяла для вельмі розных напрамкаў мастацтва. То бок это мы кажам не пра музыку, а што там просто ён такі шматграннік, гэты Куліковіч. Але вось калі пра вынаходкі, ну это было маім такім адкрыццём. Так выпадкова здарылася, што частка нот Куліковіча потрапіла в архів Гая Пікарды. Гэта такая цікавая асоба у беларускай культуры, чалавек, які вельмі шмат займаўся беларускай культурай, англічанін. Але ён калісьці яшчэ там на пачатку 2000-х ён вырашыў перакладаць, рабіць рэдакцыі на беларускую мову твораў Куліковіча. Ён гэта рабіў, і не все ноты вярнуў у архіў Куліковіча. Яны былі нейкім сэнсе згубленыя. То бок я часам знаходзіла ноты па-беларуску, але Куліковіч пісала на царкоўна-славянскай, і для мяне было вельмі важна знайсці беларускую літургію цалкам, якая вось знаходзілася ў архіве Гая Пікарды, якую мы вярнулі ў архіў Куліковіча. Ну і зараз ужо склаўся пазл, і ну, духоўная музыка, яна стала першай сферу, якую я працую з Канкордія хорам. І для мяне было важна, што вось ёсць ужо все творы, і гэта для мяне знак, што я магу працягваць рабіць далей гэтай рэдакцыі, перарабляць на пераклады ад Санацына, і спадзяюся, што нейкім такім будучыні будуць ноты, і беларуская літургія па-беларуску будзе цалкам. Тое, што зараз вы трымаеце ў руках. Я вот хотел вось адразу сказаць, что вот Канкордыя хор, я так разумею, так і назва гэтага дыска, гэтай праграмы гучыць скарынаўка, гэта тое, што вы там адшукалі. Ну, карацей, да, гэта нейкі ўжо вынік такі практычны з гэтага ўсяго. Тое, што там было знойдзена, ноты, якія былі зроблены рэдакцыі, тут 11 твораў, літургічных твораў Куліковіча. І праект мы назвалі «Гучыць скарынаўка». Гэта, ведаеце, як скрыні, якія загучалі, таму што музыка павінна гучаць, а не стаяць на паліцах. І гэта першы крок, каб агучваць той матэрыял, які знаходзіцца ў скарынаўцы. На жаль, беларускія калектывы, якія знаходзяцца ў Беларусі, наўрад ці змогуць зараз гэтым займацца. Мы спадзяемся, што прыйдзе час, і это будзе адкрыццём і для дзяржаўных калектываў. Але зараз, ну, каб не марнаваць гэты час, тое, што мы можам агучыць нашымі сіламі, мы гэта робім. Таму вось так да вас прыйшла з такімі падарункамі. Мы зрабілі гэтую плыту летам, і прэзентацыю зрабілі ў Лондоне. Адбыўся такі даволі гістарычны момант, калі Канкордія хор заспяваў у месцы, дзе гэта ўсё знаходзілася, у беларускай царкве, якая знаходзіцца на тэрыторыі скарынаўкі. І гэта ўсё, гэтую скарынаўку прагучала. Таму вось, да, гучыць скарынаўка. Калі сказаць вот 11 твораў для вас асабіста, які твор, ну не ведаю, самы кранальны, самы нечаканы, самы, я не ведаю, такі вот, ну нейкі фантастычны, там ці яшчэ што? Ну, есть у меня любимый твор, по-беларуску называется «Дарміру», і тут ён гучыць по-беларуску «Дарміру». Упершыню я яго пачула, калі яшчэ была студэнткай кансерваторыі, і ён патрапіў да нас, ноты дасылаліся менавіта Гаем Пікарды,
нейкім такім падпольным чынам у ліставаннях асабістых з дырыжорамі ён дасылаў гэтыя творы, то бок толькі праз яго яны і траплялі ў Беларусь, то бок яго вага, его значнасць вельмі вялікая для нас. І вось мы кансерваторы спявалі, гэта было «Міласць міра», таму што арыгінале напісана па царкоўна-славянску. Мне вельмі спадабаўся тады гэты твор, мы спявалі яго вялікім творам Акадэміі музыкі. Ён запомніў душу, і тут ужо, калі я яго знайшла і калі стала займацца рэдакцыяй, то гэта быў першы твор, які я хацела зрабіць па-беларуску. Ён цягнецца 7 хвілінаў. Гэта даволі складаны, шмат такі часткавы, разгорнуты твор з сольнымі часткамі, з хуткімі, павольнымі. Ну, ён такі, такая міні-араторыя ў адным творы. Я яго вельмі люблю, і вось ён такое значнае месца займае на гэтай плыце. Вялікі дзякуй спадарыня Розы спадарыні Галіне за яе працу па адраджэнні беларускай музычнай спадчыне. Папа Бора піша. Вялікі дзякуй. Спадарыня Галіна, то есть вот я вот колькі разоў мы з вами гаварылі пра вашыя вось гэтыя паездкі ў Лондан, у скарынаўскую бібліятэку, пра вашыя там пошукі, і я вот злавіў сябе на думцы, асабліва трымаючы зараз у руках гэтую плыту. Калі б вы у свой час амаль выпадкова не патрапілі ў гэтую скарынаўку і амаль выпадкова не пачалі там нешта там ладзіць па гэтых скрынях, якія там ёсць, то вот гэты ўвесь скарб, гэта ўсё багацце магло б так і застацца недзе там не кранутае. Я сама часам аб гэтым думаю, што вось нашыя гэтыя падзеі мяне прывялі, таму не ведаю, калі б я жыла такім больш-менш нармальным жыццём у Беларусі. Я ведала пра гэтую бібліятэку, але насамрэч не ведала, ніхто не ведаў дакладна, таму што там не было такіх музыкаў, якія там зрабілі некае даследаванне, што там знаходзіцца, запытацца было няма ў каго. Ну, то бок, гэта мне вельмі падштурхнула. Канешне, страшна ўявіць, што гэта ўсё яшчэ магло... Бо зараз яно там знаходзілася больш за 50 гадоў. І вельмі шмат чаго, ну, Гай Пікарды, канешне, дасылаў, але шмат чаго і не кранутага засталося. Ну, вось, напрыклад, я была вось перад апошнім разам у лістападзе, і патрапіла мне на вочы беларускі рэквіем. Гэта ізноў рэквіем, які адзіны кампазітар, які напісаў цалкам рэквіем. Ён напісаны на латыні, і аўтар яго Дзмітрый Верасаў, які таксама беларускі кампазітар у выгнанні. Ён пражыў свой астатак жыцця ў Амерыцы. І таксама ў архіве Куліковіча быў знойдзены вось гэты твор. Я думаю, што яны сустракаліся, маглі мець такія стасункі, і ён захаваў яго. І адзін з такіх самых маіх наступных крокаў – гэта зрабіць рэдакцыю гэтага рэквіема, і так ёсць пераклады ад Александра Нацана, і зрабіць, каб гэты рэквіем ізноў жа упершыню прагучаў па-беларуску. Шмат чаго упершыню, і вот шмат чаго мы сёння будзем абмяркоўваць. І давайте, калі ўжо пачалі гаварыць пра Канкордыя хор, вы памятаеце, на самом пачатку я гаварыў пра як мінімум 3 галоўныя праекты, якімі зараз займаецца Галіна Казіміроўская. Гэта Канкордыя хор, гэта вольны хор і гэта музычная школа імя Равенскага ў Варшаве. Так вось, Канкордыя хор, і буквально сёння упершыню будзе такі праект пад назвай «Пагружэнне» з Канкордыя хор. Што гэта будзе? Дзе гэта будзе? І чым адметна гэты праект? Гэта будзе ўпершыню ў Варшаве, але гэта ўжо было ў Менску. Магчыма, нават ёсць людзі, якія... Я спадзяюся, што сёння нават будуць людзі, якія былі ў нас у Менску і будуць тут. Гэта такі праект, які Канкордыя хор ладзіў. Мы стварылі яго ў 2019 годзе, у такія яшчэ больш-менш мірныя часы. І гэты праект, ён складаецца з сучаснай харавой музыкі, розных кампазітараў усяго свету. Там ёсць і беларускі, украінскі, нарвежскі, шведскія кампазітары. Ён цікавы тым, ведаць, і пра яго вельмі складана распавесці, таму што гэта трэба бачыць. Гэта такі нейкі перформанс, нейкая такая тэрапеўтычная музычная з'ява. Мы рабілі яго у галерэі «Унескладовая» на Кастрычніцкай, у ОК-16, у музеі сучаснага мастацтва. Праект, які спачатку нарадзіўся як такі сімбіоз
музыкі і візуальнага мастацтва. Вось вы прыходзіце, напрыклад, на выставу, ці вы прыходзіце на там у галерэю, і сярод людзей пачынаюць хадзіць людзі ў звычайнай вопратцы, якія пачынаюць рабіць нейкія гукі. Мы спяваем большасць твораў без тэкстаў, адмыслова, каб пазбавіцца ад сэнсу, пазбавіцца ад нейкай сюжэтнасці, ад нейкіх канкрэтных вобразаў, а проста пагрузіць людзей у гучанне, у шматгалоссе, у такія вібрацыі чалавечага голаса, які вельмі блізка з табой. І калі вы прыходзіце на звычайны канцэрт, скажем, там, ну, вось, харавой музыкі, і дзесьці далёка сядзіць хор, дзесьці знаходзіцеся вы, это адбываецца так быццам, ну, ёсць нейкая такая дыстанцыя. А тут няма сцэны, ввогуле няма такога паняцця, як сцэна. Проста ёсць прастора, дзе людзі перамешваюцца, якія спяваюць, якія слухаюць. І гэта музыка настолькі блізка побач з вамі, што вы не можаце там быць дзесьці там, не ведаю, сядзець у тэлефоне, часам паглядаць, што там хор спявае. Гэта абсалютна вас пагружае ўнутр самой музыкі, ўнутр акордаў. Складана гэта распавядаць так на словах, гэта насамрэч трэба бачыць. Калі мы гэта зрабілі ўпершыню ў Беларусі, нам вельмі хацелася проста нейкія сцерці вось межы, што вось мы нейкія такія асаблівыя, вось мы там дзесьці далёка, мы хацелі проста прыйсці блізка, быць побач. І сам праект нарадзіла прастору, якой ты знаходзішся. Мы прыходзім на прастору, разумеем, што з ёй можна рабіць і як з гэтым можна гуляцца. І мы, калі рабіла першы раз, упершыню, я ввогуле, калі задумала гэты праект, мне было цікава і страшна адначасова. Мне казалася, боже, столькі харавой музыкі так блізка, людзі звар'яцеюць проста. Магчыма, толькі, не ведаю, проста прыхільнікі харавой музыкі прыйдуць. Ніколі нармальны чалавек з вуліцы, які першыню гэта пачуць, ён не можа гэта вытрымаць. Всё наадварот атрымалася. Людзі, якія б ніколі не пайшлі на харавы канцэрт прыходзілі, яны, ну, на нейкай скуры проста адчувалі, што адбываецца. Кажу, там цікава, што там неважна, пра што мы спяваем. Да, там нема вобразу, вось там ты малюеш себе трагічны, там ці вясолы. Мы спяваем гукі. Нам хор гэта акорд, гэта шмат галасоў адначасова. І мы вот гэты сонарыстычны эфект выкарыстоўваем як галоўны. То бок ты прыходзіш і проста адчуваеш чалавечы голас, і які расплываюцца на такі прыгожыя акорды, і яны мяняюцца, гэтыя акорды, мяняюцца фарбы. І ў кожнага з гледача свой вобраз, сваё перажыванне. І людзі сталі проста хадзіць за намі, за гэтым пагружэннем, хаця праграма больш-менш адна і тая ж, але таго, што ты сёння можаш стаяць каля нейкага баса, заўтра ты пастаіш там, ну, то бок ты змяняеш сваю кропку, і гучанне твору, яно змяняецца. Ну, карацей, гэта такі, як казала калісьці Нюся Чыстасердова, акустычны хэпінінг. Мы вельмі любілі з мастакамі гэта рабіць разам. Зараз мы робім толькі асобна харавую, мы такую пробуем тут, як гэта ўвогуле і прастору, і свае сілы мы спрабуем, таму што, каб гэта зладзіць, трэба вельмі адчуваць плечо адзін аднаго. То бок гэта немагчыма зрабіць, мы рыхтаваліся з верасня да гэтага праекту. У Беларусі у меня был калектыў, які ўжо існаваў 15 гадоў. Мы былі спеты, мы ўжо проста аднім вокам разумелі, што трэба рабіць. Тут больш такі свежы калектыў. І мне трэба быў час, каб людзі маглі нават не глядзець на дырыжора, не бачыць, але весці музыку і весці за сабой людзей. Ну, ось, я читаю описание. Дарэчы, спасылочка на падзею, на фейсбучную падзею гэтага вось проекта погружения с Конкордия хор ёсць у нас у описании и под гэтым видео и на сторонце на сайте Еврорады под анонсом. Калі ласка, зайдите, почитайте. Так вось, я читаю, и падчас канцэрту любы слухач можа перамяшчацца і выбраць сабе месца, адкуль яму будзе зручней і лепш успрымаць музыку. Ён можа стаць часткай хору і выбраць сабе месца каля любога з харыстаў і такім чынам апынуцца ўнутры гучання. Таксама і харысты могуць перамяшчацца і станавіцца побач са слухачамі або вакол канкрэтнага чалавека, ствараючы такім чынам гукавое кола. Фантастыка нейкая. Ведаеце, калі мы записывали са спадарыняй Галінай нашу праграму «Ідэя X», разважалі пра нацыянальную ідэю, вось у гэтай кніжцы ёсць нацыянальная ідэя ад Галіны Казіміроўскай. Мы нават вынеслі ў загаловак нацыянальную ідэю, і вось фактычна тое, што тут было зараз сказана. Адзін ты нота, разам мы музыка, мы сваю песню яшчэ заспяваем. Так вось, уся нацыянальная ідэя Галіны Казіміроўскай, ну, как пашыраная, у тым, што
вся Беларусь, вся беларускае грамадства, нацыя, мы павінны стаць таким адным вялікім хорам. То есть гэта вот такая рэпетыцыя для нацыі беларускай. Дарэчы, вось я спадзяюся, вы сёння патрапіце на наш канцэрт, і вы таксама будзеце спяваць. Мы хацім таксама уключыць слухачэй спяваць гэты працэс і адчуць вось гэта пачуццё спявання разам, нечага такога прыгожага, і проста вось стаць часткай музыкі. А яшчэ вось магчымасць стаць унутр хора, вот проста сярод харыстаў. Абсолютно по-іншаму ўспрымаецца музыка, калі вы знаходзіцеся ўнутры. Гэта таксама даволі унікальная магчымасць. Я не ведаю, не сустракала дагэтуль, чтобы гэта дзесьці было нават у свеце. Таму тут мы пракладваем гэтыя шляхі. Мая мара, каб мы зрабілі гэта такія цыклічныя сесіі, каб мы проста рэгулярна рабілі нават адна і тая ж праграма, каб мы маглі таму што мы не можам рабіць вялікай прасторы, там, не ведаю, на 500 чалавек. Гэта не працуе, гэта такая камерная падзея і утульна там, залежнасць ад прасторы да 100 чалавек, з якімі будзе цікава працаваць, каб не згубіць адносіны паміж слухачамі. Таму, калі сёння у нас атрымаецца, таму што сёння такі эксперыментальны заплыў, як мы называем, калі атрымаецца, мы будзем паўтараць гэта рэгулярна. Вось, да, спадарыня Галіны і казала мне раней, што, говорит, такія заплывы мы плануем рабіць рэгулярнымі. Тым не менш, ужо сёння, это панядзелак 13-го, можна патрапіць на першы старт, першы заплыў. Гэта дзе будзе, у колькі? Гэта будзе квадрат Праскі, знаходзіцца на Прагі. Я на памяць, можа, не ведаю адрес, там вуліца Шведская, але можна знайсці, я думаю, што квадрат Праскі гэта такая творчая прастора, даволі папулярная ў Варшаве. І о 19 гадзіне мы пачнем. Канцэрт будзе цягнуцца 10 каля гадзіны. Не ведаю, там ці яшчэ будзе магчымасць сёння там далучыцца. Гэта трэба глядзець, калі яшчэ не закрыты квіткі, таму што, кажу, абмежаваная колькасць людзей. Але раптам, калі у вас вольны вечар, ёсць шанец, што вы патрапіце, і запрашаем, конечно. Так что о 19 гадзіне гэта сапраўды улица Шведска 2, дроб 4, Варшава. Калі ласка, завітывайте, добраться даволі просто. Так что, калі ласка, долучайтеся. Так, давайте перейдем до іншага проекта, і я возьму іншы прэзент у руки, але перад гэтым зачитаю два каментары. Матахары піша: «Дякуй вольнаму хору за тую асалоду, якую мы адчувалі у 20-м годзе, калі яны падтрымлівалі нас на розных пляцоўках, нават у крамах. Тады іх можна было назваць лятучы вольны хор». Вожык Патрыёт піша: «Ці адчувае цяпер вольны хор падтрымку ад беларусаў і якія патрэбы зараз ёсць?» А я першым перадаць слово спадарыне Галіне прадэманструю яшчэ одну плытачку, яшчэ один кампакт-дыск, яшчэ один новы альбом вольнага хору. Раскажыце пра яго. Я так вас троху падпраўлю, што гэта не новы альбом, гэта альбом песні вольных людзей, які выйшаў на онлайн-пляцоўку больш за год. Мы вырашылі і доўга так рабілі, гэта больш такая кніжка, плыта, фізічны варыянт гэтага самага альбома. Ён ёсць на ўсіх музычных пляцоўках, якія існуюць, але вось такі абмежаваным такім накладам мы зрабілі такія падарункавыя кніжкі, дзе мы распавядаем пра вольны хор, мы распавядаем пра нашых аўтарах, якога мы спяваем, дзе ёсць тэксты песень. Усё ёсць па-беларуску, па-ангельску, каб людзі таксама з усяго свету маглі троху больш даведацца аб нашай культуры ў тым ліку. І вось пад Новы год у нас нарэшце з'явілася такі фізічная плыта, гэта першая у нас. Але сам альбом ужо быў запісаны, і зараз мы ўжо пачалі працу над запісам яшчэ аднаго альбома. Гэта ўжо будзе наш трэці альбом. Пакуль нават не скажу, як он будзе называцца, гэта пакуль сакрэт. І гэты альбом, што вы трымаюся ў руках, і в большасці ў той, які мы зараз будзем працаваць, ён таксама звязаны са скарынаўкай, таму што большасць твораў это таксама знаходкі лонданскай бібліятэкі.
Я, дарэчы, вам его подписала там асабіста. Да, я уже заўважыў, не стаў уже ледзь не паказаў, што написано нет, гэта адмыслова для мяне. Ну а ўвогуле што вольнага хора чуваць яшчэ, вот калі вяртацца да пытання мужыка-патрыёта? Я хотела сказаць, ну, вялікі дзякуй за тым, хто слухае вольны хор, для каго гэты голас яшчэ мае значэнне. Мы, як хор, які нарадзіўся ў акцыях, у пратэстах, мы не можам пратэставаць тут такімі ж самымі акцыямі ў выгнанні. Гэта, на мой погляд, не мае ніякага сэнсу. Я бачу сэнс у тым, каб мы працягвалі, мы робім такія даволі сур'ёзныя канцэрты, большасць з якіх скіраваны на палізняволеных. У нас ёсць адмысловыя тэматычныя канцэрты «Беларусь сёння», дзе самае галоўнае, пра што мы павінны казаць, спяваць, крычаць, паказваць, гэта тое, што адбываецца ў беларускіх турмах. Вольны хор жыве, ён працягвае сваю дзейнасць. Літаральна вось у снежні мы вярнуліся з Бельгіі, дзе мы ўдзельнічалі ў беларускіх днях у Брюсселі, дзе был таксама вельмі важны канцэрт для еўрапейскіх дыпламатаў у большасці, дзе мы рабілі гэту праграму «Беларусь сёння». Таксама мы ладзілі акцыі перад Еўрапарламентам, а для мяне найбольш значнай падзеяй стала наведванне магілы Міколы Равенскага ў Лювэні. Марыла аб гэтым вельмі даўно. Невялічкі зусім бельгійскі гарадок, я там быў таксама на магіле. Неверагодна, абсалютна, што, канешне, нашы беларусы настолькі так раскіданы ў чужых землях. Можа, калі-небудзь будзе нацыянальная праграма па вяртанню беларусаў дадому. Але вось ушанаваць яго памяць, і на гэтай магіле мы заспявалі жалобны марш Равенскага «Спі пад курганам герояў». Гэта той марш, пад які яго хавалі. І спяваў яго тады яго мужчынскі хор «Жалейка», які ён стварыў у Лювэні. Я не ведаю, нават у 1953 годзе ён памёр, ці гучаў увогуле гэты гімн дагэтуль. Для нас гэта было вельмі важна. Мы заспявалі і жалобны марш, і пагоню, якую напісаў Мікола Равенскі, таму што вы ведаеце, што на вершы Богдановича ёсць 7 версій пагоні. Мы больш за ўсё прынялі і любім версію Міколы Куліковіча, але... Ну, бо яна такая для хора такая зроблена, да? Таксама зроблена для хора, і у Міколы Равенскага вельмі такая маршоўка. І гэтым ягонай версіі, дарэчы, пачыналіся ўсе праграмы радыёвызвалення. Зараз это радыё Свабода, а раней вось усе праграмы пачыналіся менавіта гэтай пагоні. Таму ў нашым рэпертуары ёсць 2 пагоні. Мы не спрачаемся, яны не замінаюць адна адной, і можам спяваць абодзве, хай пагоняў будзе больш. Удакладняюць нашыя гледачы ўсё ж такі наконт новага альбома вольнага хора. Вы назву трымаеце ў сакрэце, но а так вот па... Я не трымаю ў сакрэце, таму што я яшчэ... Не прыдумала. Я прыдумала, але проста я хачу, каб... Я яшчэ не сказала пра гэта хору. Таму што я хадзіла з гэтымі назвамі. Я хачу ўсё ж такі, каб яны першыя пачулі. Таму пачакайце трошачку. Так яны першыя пачуюць з нашага эфіра. Ну не, давайте уже, это у нас это застанецца. Ну, яна таксама важная плыта, таму што там за апошні год вот маіх наездаў у тую ж самую скарынаўку у нас вельмі пашырыўся рэпертуар з-за гэтых матэрыялаў. І яны ўваходзяць у наш рэпертуар. І ну, адна з песен, якая я хацела было б назваць, это таксама вершык, які быў знойдзены у скарынаўцы, а музыка напісана мной. Вось паглядзім. Ну, мы зараз у працэсе. Мы спадзяемся, што уже да вясны мы зладзім гэты дыск. Я хацела б вярнуцца да пытання, якое задалі пра падтрымку. Да, конечно. І сказаць, што, канешне, у параўнанні з тым, калі мы былі ў Беларусі, калі можна было рэагаваць на вольны хор, калі можна было нас каментаваць, ставіць там лайкі, пісаць нам і распавядаць, што гэта камусьці патрэбна. Зараз мы у нейкім інфарматыўным знаходзімся в вакууме. Я разумею, чаму. Зусім недавно нашу там старонку на Фейсбуке таксама прызнялі экстрэмісцкай, канал наш YouTube экстрэмісцкі. І то бок, конечно, нам вельмі не хапае зваротнай сувязі. І у нас бываюць моманты, я шчыра скажу, што мы, калі мы робім працу, калі мы спяваем, калі мы робім новую праграму і не разумеем, ці ввогуле гэта патрэбна, ну, мы застаемся часам сам-насам, таму што ў нас няма зваротнай сувязі, але яна далетае так камерна, асабіста, ну, большасць праз мяне. Я, конечно, все это перадаю нашим
удзельнікам, ці калі ёсць канцэрты, ну, яны са закрытымі тварамі, да, яны не могуць нават выйсці пасля там слухачоў, каб там атрымаць там, што ребята, гэта патрэбна, спявайце далей. Таму я там гэта все па магчымасці пераношу все, што ёсць. Але часам падтрымкі не хапае. Калі для вас гэта бяспечна, і калі у вас ёсць магчымасць падтрымкі проста маральнай, для нас гэта важна. Што тычыцца новага альбома, мы зараз у стане толькі, мы будзем яго запісваць, але, напрыклад, мы абавязкова хацім звярнуцца да беларускай супольнасці, каб падтрымаць фінансава, каб гэты альбом выйшаў. То бок ужо запіс на студыі, звядзенне, дызайн, выдаць наклад, мы абавязкова нам будзе патрэбна падтрымка. Мы не карыстаемся ніколі і не звяртаемся па грошы просто так падтрымаць на развіццё там, хаця гэта варта, конечно, толькі таму што зараз вельмі шмат запатрабаванняў шмат якіх беларусаў, ёсць вайна ва ўкраіне, якую трэба падтрымліваць, не в сэнсе вайну падтрымліваць, а падтрымліваць нашых беларускіх добраахвотнікаў, ёсць вельмі шмат бытавых патрэб у беларусаў, ёсць палітзняволены, але мы лічым, што для Беларусі, для нашай культуры гэта важная падзея, і лічым магчымым для нас, што мы будзем адкрываць збор на стварэнне гэтага 3-го альбому. І разам з ім, магчыма, атрымаецца, гэта можа будзе ісці побач, гэта стварэнне нотнага зборніку, у які войдуць за усе творы вольнага хору за 4 гады. Ён будзе так і называцца «Песні вольных людзей» з рэпертуара вольнага хору. Я б вельмі хацела, каб гэтае выданне было. І зноў жа разумеючы, што зараз унутры Беларусі яно наўрад ці камусьці спатрэбіцца, яно там не будзе карыстацца, але мы назапашваем капітал. Гэта тое, што робіць вольны хор у выгнанні. Ён робіць канцэрты на дні расстраляных, ноч расстраляных паэтаў, на дзень волі, на важныя падзеі. Ён адраджае беларускую музыку, і ён назапашвае наш капітал у нотах, у плытах, у рэпертуары, ну, усім, у чым мы можам быць карыснымі Беларусі. Я адразу магу даць вам слова, што ў любым выпадку інфармацыйна мы падтрымаем ваши патрэбы, калі трэба будзе даць інфармацыю, прарэкламаваць, там праінфармаваць людзей пра збор, які будзеце аб'яўляць, таму што я сапраўды лічу гэта годнай справай, вельмі патрэбнай справай, і мы, безумоўна, падтрымаем. Як і раю ўсім, у каго ёсць такая магчымасць, ну, па-першае, у каго няма магчымасці прыходзіць на канцэрты, але пішыце каментары, перасылайце свае цёплыя словы, спадарыня Галіна абавязкова перадаць, ну, але калі каментары будуць там пад відэо, то прачытаюць і ўсе ўдзельнікі вольнага хору. Калі ёсць такая магчымасць, безумоўна, прыходзьце, не прапускайце канцэрты вольнага хора, Канкордыя хора. Ці што? Все добра. Не, ну вы хотели, может, что додать? Не, думала, будете зараз пералічваць усе. Усе? У нас яшчэ хор Мара ёсць, і хор Верасок. Да. А яшчэ будзе хор хутка і мужчынскі хор, таму у нас тут... Вы ўсё ж таки рухаецеся до сваёй гэтай мэты. Не спыніць, не стрымаць. Зрабіць з беларусаў спяваючую харавую нацыю. Паслухайце, ну у нас ёсць дзеці, якім гэта... Я разумею, што мне трэба пакаленне новае вырошчваць. У нас ёсць дзеці, якія вырастуць, таксама пайдуць у вольны хор. Вось, спадарыня Галіна как бы подвяла мяне до гэтай яшчэ адной тэмы, якую, безумоўна, мы хацелі закрануць. Па-першае, 9 числа дзіцячы хор Мара музычнай школы Равенскага у Варшаве, кіраўніцай і заснавальніцай якой з'яўляецца Галіна Казіміроўская, выступаў на святочным прыёме, які ладзіў прэзідэнт Польшчы Анджэй Дуда для беларускай дыаспары. І вось там стаялі побач два прэзідэнта, прэзідэнт Дуда і Святлана Ціхановская, і слухалі, як дзеткі, беларускія дзеткі выконваюць выдатныя і калядныя і іншыя просто песні. А потым праз дзень хор Мара і дзіцячы хор малодшай групы, як ён называецца? Верасок. Верасок. Таксама давалі, як это... Ну, атрымалася так, першы сольны калядны канцэрт, вялікі канцэрт, поўная зала была людзей, абсалютна было не яблыку няма дзе ўпасть было. Што адбываецца? Вот на якім узроўні зараз? То есть вот мы хотим захапіць Варшаву хорам, да, захоп, харавы захоп.
абсалютна натуральна адбываюцца такія працэсы, калі дзеці цягнуцца да музыкі. І вось як моя нацыянальная ідэя, хор гэта вельмі зручная форма выказвання. У хор могуць пайсці амаль усе людзі, да? Вось у аркестр так не спрацуе. Ну, ёсць там асаблівасці. Хор гэта такая сям'я музычная, там, дзе кожны голас маленькі, вялікі, высокі, нізкі, ён знойдзе сабе месца. Да? Гэта вот абсалютна, мне здаецца, ідэальная форма сутворчасці, то, што можна рабіць разам. Для дзяцей гэта вельмі сацыяльна важнае месца, куды яны прыходзяць, яны там жывуць уже сваім жыццём і па-за хорам. То бок хор іх аб'ядноўвае, то бок ёсць нейкая ідэя вакол чаго, але гэта ўсё яшчэ нарастае адносінамі, сумесным там святкаваннем, нейкімі паходамі і так далей. І яно расце, яно калі развіваецца, калі ёсць добры дырыжор, як у гэтага хора, цудоўная Дар'я Дзядко, якая з імі проста робіць цуды. І дзеці, якія з вуліцы прыйшлі, без музычнай адукацыі, без нейкай там, без багажу свайго, яно на зараз на 3-4 галасы спяваюць, гэта вялікае дасягненне. І гэта ўжо хор. А і, дарэчы, каб вы разумелі, гэта першы дзіцячы хор у міграцыі. То бок акадэмічнага дзіцячага хору ў міграцыі за ўсе гады, вот апошнія 100 гадоў, яны ёсць, мы ведаем, у міграцыі там пасляваеннай ствараліся фальклорныя гурткі, нават танцавальныя гурткі, а дзіцячага хора не было. Ствараліся дарослыя хары. Мы ведаем, што і Мікола Равенскі, Мікола Куліковіч на сваіх месцах стваралі, у Куліковіча было 3 хары. Я, дарэчы, бачыце, я не моцна і адстала ад Куліковіча. Яго был царковны хор, свецкі хор. Не 3, у него было 2 хары. Царковны і свецкі, але ў яго была яшчэ балетная трупа, карацей, там яшчэ была танцавальны такі. Балетная трупа у вас яшчэ няма, но зато у вас хароў болей. Да, у нас, у мяне пакуль 2. Але ў школе у нас ужо ёсць 2, вось адным кіруе Даша Дзядко, вераском кіруе Алена Сакалоўская. А яшчэ у нас на падыходзе такі моладзевы мужчынскі хор, які зараз толькі так фармуецца, таму што нашы ж дзеці, якія сталі больш дарослымі, у них асабліва хлопчыкаў, гэта чутна змяняюцца галасы, яны становяцца дарослымі мужчынамі, яны ўжо не падыходзяць да дзіцячага хору, але яшчэ маленькія для каб ісці ў дарослы хор. І вось на такой наломкі, на мутацыі, на такім цікавым перыядзе мы іх падхопліваем і будзем таксама з іх ладзіць хор. І я нават ведаю, што іх ужо, яны будуць разам з марам нейкім рабіць калабарацыю. Вось за гэта, так, дарэчы, яшчэ дзеці не ведаюць, а я распавяду. А у вясной, у траўні яны паедуць на конкурс царковнай музыкі. Не ведаю, як гэта дзеці нашы ўспрымуць, яны такога яшчэ не спявалі. То бок гэта ўжо будзе такі, сур'ёзны удар па рэпертуары, якія яны зараз перажываюць, таму што калядны канцэрт у іх скончыўся, і яны зараз прыступаюць да працы над месай, якую я для іх напісала. Летам так адбылося, выпадкова я напісала месу з 6 частак для дзіцячага хора і аргана. Увогуле сама упершыню пісала штосьці не толькі для хора, а яшчэ для аргана. І гэта ўжо такі ўзровень, гэта так складана. Мы падымаем гэтую планку і паглядзім, канешне, як гэта будзе. А калі ўжо мы іх бамбанем царковнай музыкай, канешне, я спадзяюся, што яны не разбегнуцца. Я жартую, гэта будзе вельмі, такі вялікі гонар для нас, калі мы патрапім ўжо на такі сур'ёзны конкурс у Беласток. Ведаеце, увогуле, калі спачатку арганізоўваўся гэты хор, была вось гэтая школка Равенскага пачала працаваць, то дзеці наших вымушаных эмігрантаў, найперш для якіх вось гэты раптоўны, непадрыхтаваны пераезд стаў моцным псіхалагічным шокам, яны ішлі туды як за выратаваннем, як да псіхатэрапеўтаў да вас туды. Я ведаю па сваёй дачцэ, па іншых дзецях, якія не былі да гэтага часу, не вучыліся нават нейкіх там музычных класах, школах ці яшчэ што, але вось гэтая школка стала как бы выратаваннем, нягледзячы на снег, дождж, стому, яшчэ што-небудзь. Як это не пайсці, трэба, і беглі і ўсё, а зараз ператварыліся фактычна ў прафесійны калектыў. Тут такое слово, я баюся, но гэта хор. Я вам скажу, што да, калі мы пачыналі сацыяльны праект, я таксама, як вы сваю дачку, і я сваіх дзяцей прыводзіла, яны былі гатовы ісці куды заўгодна.
толькі бы ну, вот выйсці з дому, вывесці з гэтага такога цяжкага дэпрэсіўнага стану. Ну і хор, я ж кажу, такая форма простая, дзе мы маглі іх аб'яднаць. Мой сын таксама ніколі не хацеў спяваць. Ввогуле там ніколі не цікавіўся. А тут пашоў, і зараз вось ён таксама там адзін з гэтых уже, ён уже муціраваў уже ў бас, і ён там ходзіць і проста, калі ў нас рэпетыцыя, што будзем спяваць, а гэта, а што вучыць давай. І гэта, конечно, ператварылася у больш прафесійны высокі ўжо ўзровень, які мы можам, ён уже мае значэнне музычнае, але сацыяльны аспект ён толькі павялічыўся, яны яшчэ больш сталі сплаціліся. Іх зараз уже аб'ядноўвае вось гэта развіццё, ім цікава, а што мы яшчэ так можам? Ого, калі атрымалася так, яны ўжо атрымоўваюць яны ўжо маленькія музыкі, якія атрымоўваюць задавальненне, яны ўжо ведаюць, як это трымаць партыю, гэта ж так цікава, і што яны веруць у свае сілы, яны веруць у сябе. І яны насамрэч больш стаяць на нагах. Мы разумеем, што яны тут вучацца у польскіх школах, і патрэбна ім інтэграцыі, ніхто гэтаму не замінае. Але яны, асабліва, калі становяцца больш да падлеткага ўзросту, задаюць пытанне, хто я, адкуль я. І у гэтай школе і ў гэтым хоры яны нейкія адказы могуць атрымаць, знаёмячыся з беларускай музыкай, творамі, з беларускай культурай, і больш ганарыцца гэтым. Окей, я жыву ў Польшчы, але я беларус, я ведаю, хто я, магу спяваць, размаўляць на сваёй мове. Яны тады больш здольныя да інтэграцыі, калі чалавек упэўнены ў сабе і ведае свае карані, ведае, вот эта сувязь наладжана, яна не страчана. Але ці калі страчана, яна тут вярнулася. Ён больш адкрыт для ўсяго сусвету. Таму гэта вельмі важна для ўсіх дзетак знайсці сабе месца, дзе яны разумеюць, што яны беларусы. Гэта такі здаровы нацыяналізм, здаровае адчуванне сувязі са сваёй радзімай. Нас вяртаюць да сённяшняга перформанс-канцэрта пагружэння. Тацяна Лукашук пытаецца, гэта будзе толькі ў Варшаве, альбо і онлайн можна будзе паглядзець? Не, на жаль, онлайн гэты праект абсолютна немагчымы, таму што тут менавіта важна такая фізічнае ўздзеянне. Немагчыма перадаць гэта нічым, мы нават не можам гэта запісаць нармалёва, таму што ўвесь час ідуць рукі. Наконт не толькі не ў Варшаве, я толькі за, я б гэта рабіла паўсюль, дзе магчыма. Пытанне арганізацыйнае, што гэта все знайсці пляцоўку, наколькі гэта все, ну там арэнды такі, нам насамрэч мала што патрэбна, толькі пляцоўка з добрай акустыкай. Але гэта павінна быць светская пляцоўка. Увогуле, калі хто чуе з нашых мастакоў, і у вас ёсць жаданне рабіць сваю выставу ці зрабіць там адкрыццё нейкае там у галерэі, вось мы вельмі хацелі б супрацоўнічаць таксама з мастакамі. Беларускімі, польскімі, якімі заўгодна. Гэта цікавы такі кампанент, які якраз і аб'ядноўвае, і палякам будзе цікава прыйсці, таму што мова там не столькі, ну, не мае значэння, яе не мае, таму ёсць мова музыкі, яна даступна, зразумела ўсім. Таму, калі у вас ёсць ідэі на выставу, паверце, калі людзі глядзяць на карціну ў цішыні, гэта адно ўздзеянне. Калі людзі ў гэты час чуюць музычнае суправаджэнне жывымі галасамі, не проста там фондавая музычка такая джазавая, я не супраць, конечно, але гэта такой сумесны візуальны і аўдыоэфект дае неверагодны. Мы гэта ўсё спрабавалі у Беларусі, і тых, хто там прысутнічаў, я спадзяюся, маглі б пацвердзіць, але вось мастакоў заклікаю нас запрашаць. Мастакі і ўсе астатнія творцы, увогуле арганізатары ці проста тыя, хто мае магчымасць арганізаваць, калі ласка, звяртайцеся, і Канкордыя хор, і вольны хор, і дзіцячыя хары таксама з задавальненнем паўдзельнічаюць у этой імпрэзе. А ўвогуле, наколькі у сённяшніх умовах, ну, лагістычна і фінансава праблемна паехаць некуды на выступы. Нават калі вось кажуць, вот у нас там ёсць пляцоўка, вот давайте прыязджайце, ўсё ж таки хор гэта там не адзін выканаўца з гітарай і нават не калектыў там, умоўна кажучы, рокерскі там з 3-4 чалавек. Ну вось не хочацца аб сумным распавядаць, таму што з часам замінае нашай там дзейнасці, это фінансавая гісторыя. Што тычыцца вольнага хора, гэта абсолютна некамерцыйны праект, і
на яго нельга прадаваць квіткі, і мы не дазваляем сабе гэта. Таму вольны хор мае паездкі толькі калі аплочаны запрашаючым бокам. І мы едзем, і гэта цалкам для ўсіх гледачоў было, ёсць і будзе бясплатна. Ну, з вольным хорам якраз тут нас запрашаюць вельмі шмат, мы нам толькі паспяваць, мы там у сакавіку зараз рыхтуемся паехаць у Прагу на дзень волі. Што тычыцца Канкордія хор, троху прасцей у том сэнсе, што гэта можа, это больш, праект такі выключна пра мастацтва, і ён можа быць камерцыйным. Вось як і сёння мы прадаем квіткі, таму што нам трэба аплачваць і аренду. Зараз гэта, у Варшаве гэта адзіная трата. Калі мы куды-небудзь ехаць, то, конечно, трэба нейкім чынам знаходзіць прастору, якой можна прадаваць квіткі, каб хаця б затраты аплаціць. Таму не ведаю, як калі будуць рэальныя такія прапановы па-за Варшавай, то будзем, конечно, разглядаць і рабіць это. Зараз бачу, што мы можам это круціць некалькі разоў проста ў Варшаве, ці ў той самой, я ж кажу, там не шмат людзей, таму гэта можна проста рабіць на такія серыі, каб шмат людзей магло патрапіць на адну і тую ж праграму. Магчыма, мы будзем, акрамя гэтай брацкага квадрата, будзем знаходзіць яшчэ. Нам тут не хапае ОК-16, конечно. Вось ОК-16, ці галерэі нескладовыя, такія ангары творчыя, яны вельмі класна нам пасавалі, там класная добрая акустыка, і там было шмат сценаў для карцін, і месцаў для таго, каб это все, вось эти все рухі хадзіць. Сёння будзе троху цесненька, таму што гэта зусім, невялікая такая прастора, але яна такая лофт стылізавана пад тое, што нам патрэбна. І самае галоўнае, там няма ніякай сцэны, няма вось там проста на адным узроўню такая нефармальная прастора, якая дазваляе людзям. Вось вельмі важна нам расслабіцца і проста дазволіць музыкі зрабіць сваю справу. Сапраўды, вельмі шкада, што няма такого, як вы кажаце, ангара свайго беларускага тут у Варшаве. Тут, па-першае, ужо ўсё ж такі даўно вось гэта развіваецца, такое еўрапейскі накірунак культурніцкай дзейнасці ў розных такіх вось ангарных прасторах, таму ўсе ангары занятыя, але нават калі знайсці, то, на жаль, тут пакуль што, калі мы параўноўваем, скажем, СОК-16, свайго бабарыкі няма. Бо там ўсё ж такі падтрымка добрая была з такого боку тых фінансавых магчымасцяў, якія былі там, тут пакуль што, на жаль, яшчэ не напрацавалі. Можа, ўсё зменіцца. Мы ніколі не плацілі ніякую аренду, нам просто дазвалялі рабіць гэтыя канцэрты. Тут такога не бывае, таму квіткі, каб нейкім чынам гэта працягваць рабіць. Так, увогуле, яшчэ раз звяртаемся не толькі да мастакова, да арганізатараў розных імпрэзаў, канферэнцый, як палітычных, так і культурніцкіх, так і ўсіх астатніх, там усяго астатняга. Вы чулі, вот як сказалі, хор Мара, да прыкладу, выступаў у Бельведеры па запрашэнні прэзідэнта Польшчы. Узровень адчуваеце? А гэта дзеці. А што гаварыць пра Канкордыя хор, пра вольны хор? Тут, я не ведаю, сусветны вселенскага маштаба узровень, так што глядзіце, потым напішыце, у CV будете сваіх пісаць пра тое, што мы запрашалі, наша фірма адметная тым, што вольны хор пагадзіўся прыехаць і выступіць у нас. Я магу маленечкую паправачку зрабіць, што вольны хор не спявае на карпаратывах і проста ў фірмах, так падзелім. Я ж там казаў канферэнцыі, імпрэзы. Будзем гэта все дзеліць. Ёсць такі, ведаеце, міф у Варшаве, ходзяць міфы розныя ў Варшаве, што вольны хор і Канкордзі хор это адно і тое ж. Яны аб'яднаны мной. Я дырыжор гэтых абодвух хароў. Але гэта абсолютно два разных праекта. Это разныя людзі, розныя рэпертуары. І вось падзяляем, менавіта палітычныя імпрэзы, там, дзе важна пачуць голас пра Беларусь, гэта пра вольны хор. І якраз абсолютно наадварот. Канкордзія хор быў створаны, каб усысці троху ў мастацтва чыстае, наколькі гэта магчыма ў нашых умовах. Мы разумеем, што палітыка ва ўсім, і нягледзячы на адраджэнне беларускай культуры, якім займаецца Канкордзія хор, на якраз такіх палітычных пляцоўках ён не спявае. Перадусім, гэта яшчэ небяспека, таму што я часам бываю небяспечна, з адкрытым тварам са мной стаяць побач не ўсе могуць, таму што ў нас ёсць у абодвых калектывах сувязь
людская сувязь Беларусь, то бок людзі ёсць, якія прыязджаюць адтуль, і мы гэтыя масты захоўваем. Для мяне гэта вельмі важна спалучаць людзей звонку і знутры. Так, ну что ж, давайте на завершэнне нашай размовы яшчэ адзін ваш проект, ваша кніга. Ой, да, гэта, ведаеце, у меня все ідзе про скарыну. Яна вот змяніла мне жыццё ў жнівні 23-го года. Скончыўшы, амаль уже скончыўшы працу над архівам, і зараз гэта ўжо бачна ўся карціна. Там да выданняў працы просто мора, што там можна выдаваць. Таму я вырашыла зрабіць такую кнігу, зборнік, дакументальную кнігу пра Куліковіча, у якой будзе самае, выжымкі, самае лепшае, каб зразумець, што гэта за асоба. Кніга, якая, я не пішу її як мастацкі аўтар, я там раблю прадмову, я раблю укладанне, яна будзе складацца з такіх найбольш важных дакументаў, якія нам могуць распавесці, хто такі Куліковіч. Там, можа быць, там будзе перапіска там з Натальей Арсеньевай, там будзе нейкія ўспаміны важных асобаў, важныя артыкулы. Куліковіч зрабіў больш за 100 музычных крытычных артыкулаў. Там будзе проста увогуле пералік, даны такі, дадзены яго творчасці, музычнай, літаратурнай. Ён паэт. І будуць туды ўкладзены ягоныя вершы. Мне б хацелася зрабіць такую кнігу, праз якую людзі падцягнуцца ў архіў, захочуць капаць далей і захочуць знаходзіць штосьці цікавае. Там ёсць творы, якія ён пісаў, ствараў п'есы, вадывілі, проста такія любоўныя, лірычныя, жартаўлівыя. Там ёсць дзіцячая, таксама там палічка, як я яе называю. То бок вось такая кніга, якая нам штосьці падобнае, можа, хто ведаў, ёсць кніга пра Міколу Равенскага, напрыклад, была зроблена. Яго думкі, яго артыкулы і тое, што казалі пра яго там вядомыя асобы. Вось такая, просто Куліковіч, ён жыў значна болей, таму што Мікола Равенскі даволі, такім яшчэ, маладым, канечне, ўзроўні памёр, яшчэ мог бы жыць і жыць ад хваробы, ён памёр у 53-м. А Куліковіч дажыў да 69-го года. І ён на запасе шмат больш. І у яго, канешне, в такіх матэрыялах, якімі трэба асвяціць всех нас, іх вельмі шмат. Таму вось я зараз у гэты час займаюся гэтым праектам, ствараю гэтую кнігу. Мы будзем яе выдаваць у выдавецтве «Скарыны» у Лондоне, і таксама з дапамогай рэдактуры апекункі Лондона, апекункі лондонскай бібліятэкі Караліны Мацкевіч. Вось гэта будзе, у маім жыцці это першы досвед. Я ўжо, ведаеце, так прызвычаілася пра слово «першыню», што гэта ўжо, я ўжо не пужаюся, таму што, канешне, канцэнтрат такога упершыню, што адбываецца ў маім жыцці за апошнія 4 гады, ён настолькі вялікі, што я ўжо не ведаю, што яшчэ можна зрабіць. Канешне, можна будзе штосьці зрабіць, але вось, я спадзяюся, што я дам рады з гэтай кнігай, таму што, на сённяшні момант, мне здаецца, няма чалавека, які больш ведае пра Куліковіча. І перачытаўшы неаднаразова усе матэрыялы практычна напісаныя Куліковічам, наступила ноч. Вось такія здараюць. Эфір ідзе, так што... Нягледзячы на гэту ноч, будзе свет. Это такой таямнічасці дадалі. Мы прольем свет на гэта ўсё. Я вельмі хачу, каб асоба Міколы Шчаглова Куліковіча з такой цікавай біяграфіяй, з такім складаным жыццём, з такім разнастайным і яскравым жыццём, яна стала просто дасяжнай усім. Я раю усім людзям, не толькі, это не пра музыкаў, гэта менавіта просто пра людзей, якія нават да музыкі не маюць дачынення. Ён вельмі цікава піша, у него вельмі цікавы слог. Нават чытаць яго лісты, які ён там дае тэхнічнае заданне свайму прадзюсеру, гэта ўжо вельмі смешна. Я калі чытаю, это просто такое задавальненне. Я думаю, што гэта будзе цікавая кніга. І я спадзяюся, што дакладна ў 2025 годзе яна пабачыць свет. Мы будзем таксама адмыслова там шукаць фінансаванне, каб выдаць яе, но это ўжо будзем асобны праект. Мне зараз больш цікавіць сам змест, чым я займаюся, каб было што выдаць. Ну што ж,
не з-за того что у нас пропало такое святло студыйное але вот що ж таки эфир працягваецца але з-за того что ўсё ж таки амаль гадзіну мы проговорили со спадарыняй Галінай тому давайте на завершэнне яшчэ раз запросім усіх панядзелак 13 о 19 гадзіне на канцэрт перформанс гурта хора Конкордия хор. Приходьте. Сегодня 13 это у нас як бы быццам стары Новы год. У гэтай прасторы яшчэ для согрэву душы мы будзем прапанаваць выпіць глінтвейну, каб уже закрыць тэму святкавання Нового года і уже завтра пачаць новае жыццё. Сёння па глінтвейну, а завтра ўжо как бы уже новае жыццё. Нягледзячы, што сёння панядзелак, але так закрыем тэму святаў зімовых. І па чарзе, калі кажам пра вольны хор, калі і дзе можна бліжэйшы канцэрт пачуць? У нас бліжэйшы будзе у сакавіку і ў Празе. У нас, на жаль, бліжэйшым часам у Варшаве не запланаваны канцэрты. Мы нейкім чынам менш за ўсё выступаем у Варшаве, але абавязкова будзем пра гэта думаць. Ёсць яшчэ адзін канцэрт, які будзе, пра які зараз не магу казаць, ён будзе ў другой краіне. Я спадзяюся, што гэта атрымаецца, але пакуль не зусім усё бяспечна, і мы рыхтуемся да яго таксама ў сакавіку. Ой, есть яшчэ адзін секрэт, але таксама, я ўсё не магу казаць, мяне хор прасціць, і мяне прасяць усе, хор яшчэ гэта не ведае. Можа яны не слухаюць гэта інтэрв'ю, і тады мяне не будуць на мяне. Конечно, это по секрету, давайте, паміж намі. Ніхто не слухае. Закрыйце ўсе вушы на хвіліначку. На апошняй сустрэчы з Дудой мы размаўлялі з Святланай Ціхановскай, і яна ўжо можа, які ўжо не ведаю, 10 раз звярталася, каб мы заспявалі песню, якую напісаў Сергей Ціхановскі. Мы калісьці заспявалі яе па-расейску, гэта был адзіны выпадак, это было 21 годзе. Ён толькі напісаў гэту песню, і яна прасіла нас выканаць, і мы выканалі яе па-расейску. Это было адзінае выключэнне, якое мы зрабілі для прэзідэнта Святланы Ціхановскай. І зараз яна прасіла зноў, каб мы взялі яе рэпертуар, каб яна гучала. І я згадзілася толькі, калі мы перакладзем яе на беларускую мову, таму я зараз шукаю перакладчыка, мы будзем перакладаць. І гэта такая песня, больш так эстрадна-роккавая, штосьці такое, да? Яна не зусім у нашым звычайным, не у нашым жанры, але з цягам часу, за 4 гады у нас такіх песен уже назбіралася. Мы спяваем песні Лявона Вольскага, Наві Бэнд, Юры Стыльскага «Дай дарогу». Нават есть песні, якія мы записывалі ў Беларусі, яны яшчэ не выйшлі, не ведаю, якім чынам. Это мне будзе пытанне да Юры Стыльскага, ці калі ён да вас прыйдзе, запытайце. Але у нас так назбіралася карацей гэтых песен. Плюс зараз мы уже дадалі ў наш рэпертуар песню «Жыве Торбенда», песню Міхалка «Грай». Карацей, у нас назревае рокавы канцэрт. Таму я спадзяюся, што ў нас это атрымаецца, і калі харысты мяне чуюць, можаце... Рок-хор! Мы будзем спяваць разам з нашымі рокавымі музыкамі і рабіць такі канцэрт, рокавы вольны хор. Рокавы вольны хор. Ну і я так не ведаю, ці можна дзе здабыць для сябе вот гэтыя плыткі? Значит, што тычыцца вольнага хора, плыты яны пакуль абмежаваным накладам, але пры магчымасці мы можам яго просто рабіць і не набываць, а мы будзем распаўсюджваць па крамах кніжных і просто раздаваць у падарунак. Калі вельмі хочацца, можна просто звярнуцца на нашы старонкі, любыя Instagram, Facebook, Telegram, старонкі вольнага хора, напісаць адрес, мы вам дашлем. Калі гэта ўсё у нас, пакуль яны ёсць, мы будзем дзяліцца абсалютна з усімі. Але саму музыку можна паслухаць бясплатна на ўсіх магчымых музычных пляцоўках: Spotify, Apple Music, YouTube Music і гэтак далей. А што тычыцца гучыцкага рынку, яго можна набываць. Просто пішыце нам асабіста. У нас няма пакуль механізмаў нармальнага продажу, але мы некая такая маркетынгавая гісторыя адстае, але будзем працаваць над гэтым. Ну, не ўсё ж можа на сваіх плечах, руках, нагах, шыі цягнуць Галіна, так што ўсё ж такі, ці прыходзьце на канцэрты вольнага хора, Конкордия хора, дзіцячых хароў, просто там вот пішыце ў каментары і на сацыяльныя сеткі, і можна будзе здабыць такі шыкоўны падарунак.
вот что один, что другі, я вам скажу, шыкоўны падарунак. Спадзяюся, некалі яшчэ і кнігу атрымаць аўтарства Галіны Казіміроўскай таксама з аўтографам. Дзякуй вялікі, спадарыня Галіна. Усіх чакаем сёння на канцэрце перформансе Канкордыя хоры пагружэння. Калі сёння не патрапіце, то плануецца, што это стане рэгулярным таким заплывам. І наступны раз абавязкова паспрабаваць свае сілы, зайсці у сярэдзіну Канкордыя хора там і самому што-нибудь стаць возле там тэнара і паспрабаваць што-нибудь паспяваць. Это дарагога каштуе. Можна ж выйсці, калі што не спадабаецца. Это ж такі праект, што можна зайсці, можна выйсці, можна пагуляцца. Вы што, якое выйсці? Уже зайшоў, патрапіў і ўсё, і поцягнула. Все, дзякуй вялікі. Галіна Казіміроўская, наша выдатная кампазітарка, дырыжорка, культурніцкая дзеячка, а зараз яшчэ, оказывается, і пісьменніца. Пачакайце, да? Я ў працэсе. Чакаем і спадзяемся. Галіна Казіміроўская, Зміцер Лукашук. Слухайце, глядзіце, подписывайтеся. Жыве Беларусь. Жыве вечна. Дзякуй вам.